проста, будзе захапляльна, будзе збівальна з ног, будзе інтрыгоўна. А ў канцы мы даведаемся, хто з нашых знаўцаў гісторыі сапраўдны талер, а хто плуг. А вы праходзьце, праходзьце, вас там ужо чакаюць. Вітаем, шаноўныя аматары вусатых гісторый. Што, не чакалі такога павароту? Ну, святы ж блізка. Вось мы і вырашылі навагодні выпуск вусоў з Карыны зрабіць незвычайнымі, крыху святочнымі. Таму сёння замест апавяданняў пра герояў мінулага мы запрасілі ў студыю чатырох герояў сучаснасці, якія будуць змагацца за тытул самага выбітнага знаўца беларускай гісторыі. Запрашаем на віктарыну «Талер і плуг». Месца, дзе ўсё таемнае стане яўным. Ну, альбо не ўсё. Не ўсё ж у гісторыі павінна стаць яўным. Запрашаем. Мы выбралі спецыяльна для вас вядомых, цікавых і вясёлых гасцей. Вітайце, чатыры героя нашай віктарыны. Мікіта Мелказёраў, яснавяльможны пан са спартовым мінулым, галоўны дэгустатар маліны ў тутэйшым Ютубе. Чалавек, які спытаў ва ўсіх беларускіх селебрыці, як яны сябе пачуваюць, і змог ва ўсім гэтым разабрацца. Нардычны, татуяваны, дрэнных звычак не мае. Гадуе сабаку ці брабансон. Вітаем Мікіту Мелказёраў. Вітаю, Мікіта. Вітаю цябе. Дзякуй, што пагадзіўся прыйсці. Дзякуй, што запрасілі, гляджу кожны ваш выпуск. Праўда? Это правда. Вельмі абсолютно. прыемна. Але слухай, як ты глядзіш нашы выпускі, то які з коцікаў табе больш за ўсё падабаецца? Слухай, ну гэта не самае прыемнае пытанне, таму што мне падаецца, што яны ідэальна дапаўняюць адзін аднаго, і я люблю іх, ось іх суперцімам. І вось мне цікава, да гэтага часу не вырашыў, хто цікавей жартуе, яны ці Віця. Слухай, ну калі ты падабаюцца нашыя коцікі, чаму ты купіў сабе сабаку? Слухай, ну бываюць у жизни такія моманты, перыяды, якія называюць там стасункі ці сям'я. А ў нашай сям'і прынцып вельмі просты. Happy wife, happy life. Таму так. Жанчыны кіруюць светам. Добра, пераходзім да жанчын. Ліза Ветрова. Дабрадзейная пані, якая ведае, што такое годна. Галоўная запальнічка беларускага тиктоку. Ведае розніцу паміж словамі «хацець» і «жадаць». Адна з нешматлікіх людзей, якія не блытаюць табе і сябе. Навучае свайму майстэрству іншых. Гадуе ката Бубу. Ліза, з якім ты чароўным Вітаю. мухаморам. А это рэпрэзентацыя майго яшчэ аднаго чальца маёй каманды. Потым вы зразумееце, чаму. Лізавета, ты нядаўна у сябе ў інстаграме сказала, што твой першы гістарычны краш гэта Владимир Караткевич. Можа быць, ты падзелішся, хто твой другі, ну альбо трэці гістарычны краш. А давай я табе дам загадку, а ты адразу адгадаеш, хто ён. А калі не адгадаю? Адгадаеш. Ён названы, хтосьці скажа, што ў гонар торта. Наполеон? Нічога Здагадайся, сабе. які Наполеон? У цябе густы. Орда. А я-то думаў, гэты. Не? Вітаем Лізу, дзякуй. Марына Ментусава, высакародная пані незвычайных ранішніх эфіраў, лідарка экстрэмісцкага фармавання «Людзі ў белым», феміністка, змагарка за гендерную роўнасць. Любіць пагаварыць пра тых, хто застаўся, з тымі, хто з'ехаў. У вольны час піша энцыклапедыі і гатуе кексы. Прывітанне. Дзякуй, Марына, вялікі, што пагадзілася далучыцца. Дзякуй за запрашэнне. Прыйшла са свайго ранішняга шоу на нашае шоу. Скажы, калі ласка, твой кампаньён Канстанцін Каверын, Гэта Мелказёраў Мікіта. Па тваім ранішнім шоу, як ты думаеш, ён асоба гістарычнага маштабу? Разам са мной так. Цудоўна, дзякуй вялікі, Марына. Александр Івулін, топавы пан з Оршы. Галоўны канкурэнт Мікіты Мелказёрава ў футболе і журналістыцы. Але замест маліны аддае перавагу часныку. Заўсёды усміхаецца і бясплатна раздае людзям пазітыў, нават калі яны гэтага не просяць. Дрэнных звычак не мае. Прывітанне. Так. Ты амаль мяне не Прабачце, разламаў. калі Ну. ласка. Але. Цяпер бачыш, як згуляла, мы просто. А, гэта па колеру. Так, а, я думаў, па ўзроўню. Это костюм Саши. Па Ён ўзроўню у мухамора энергіі. Па адзеў. ўзроўню веду, па ўзроўню веду. Александр, скажы, калі ласка, вот прызнайся, ты ў школе спаў на уроках гісторыі? Не, не спаў. Ты нармальна вучыў гісторыю? Ну, Што ў цябе там было? здаецца, 9. 9? Ого. Сёння праверым. А чаму пра мяне самая неарыгінальная падводка? Раунд першы. Так куды вы яшчэ Так правіла не от, расказаў? Так от. Але ж як дзіцякі нейкія малыя. Так мы і ёсць. Сябры, наш першы раунд называется «Бліц». Паспрабуем вас крыху разыграць. Правілы вельмі простыя. Я задам 12 пытанняў. Першая каманда, якая націскае на кнопачку, адказвае. Правільны адказ — 1 бал, неправільны адказ — мінус бал. Другая каманда можа адказаць, калі першая не адказала, але з тымі ж умовамі. Калі правільны адказ — 1 бал, неправільны — мінус бал. Давай так, я націскаю, ты адказваеш. Пытанне нумар 1. У якім месяцы адбывалася Грунвальдская бітва? У ліпені. Александр, 1 бал. Малайцы. 9 баллов. Средняя школа номер 6 города Орша. А? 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 1410 год. Все, что я ведаю. Оршы, привет. Пытанне нумар 2. На якой рацэ стаіць горад Магілёў? Ты ведаеш? Днепре. Александр. Правильно. Правильно. Пытанне нумар 2. 2-0. Давай, Саша. Глядзі, гэта Наступнае пытанне больш Сера складанае. Это топ, разумееш, гэта топ. Якое імя было у деда Талаша? Талаш. Ну, это быў дзядуля стары, яго прозвішча было Талаш. Я ведаю одного талыша, его зовут Идрак. Талаш, партызан, і яго неяк звалі. Там з партызанамі. Рыгор. Его звали Дед, як варыянт. Ну так, у Мікіта з партызанамі там не вельмі мэчыцца. Абсолютно, Окей. абсолютно, асабліва з героямі, так, да. Так, А якія А у меня з стандартныя мужчынамі всё дзядоўскія імёны? Ну, ён калісьці Мікіта. быў малады. Дед просто, эй. Мікіта Талаш. Ну што, значит, няма варыянтаў. Не-не-не, Добра. Не-не-не, мы осторожны. Можа, Тады Не, давай не я будем скажу вам просто правільны адказ, Так, так і быць. Вася яго звалі. Васіль Талаш. Пра яго Якуб Колас напісаў цэлы твор. Ідзем далей. У якім стагоддзі жыла Еўфрасіня Полацкая? А вот я, дарэчы, націснула і не дужа добра памятаю, але мне падаецца, в 11. Та-дам! Мінус Не? бал. 10? У вас есть шанец Мы прапанаваць. мусім адпавядаць? Не хочаце, не Не адказвайце. Десятый. Мы их завалим так, всё, успокойся. Окей. У меня там такая правда. Мінус. Сами себе Яны завалили. сами себе завалят. Правільны адказ — Ну. 12 стагоддзе. Ну, это все. А, Я хочу- пачакай, а 1100 нейкі, это Это ж 12. 12-е стагоддзе. А, Так. нічога, нічога. А 2005 — это вот это 10. Наступнае Глядзі, яны пытанне. просто стаяць. Мы Шаноўныя просто госці, гуляем. гэта пэўная стратэгія, нічога не У скажаш. нас был план. Ідзем С самого далей. початку. У нас Менца был план. Пытанне нумар Менца уже 5. спит, она ранішні эфир провела, разумеется. Вы там, вы выясните просто, там рой нейкі. Да. Зараз пытанне з мрояў. Уявіце сабе сон, поле, туман і пытанне. Які род войскаў у Рэчы Паспалітай меў крылы? Крылатыя гусары. Правільна, крылатыя А, гусары. хотел сказать слово. 2-0. Гэта топ. Гэта топ. Так я насамрэч Забыўся, это, забыўся. Наступнае пытанне, самае складанае. У якім стагоддзі нарадзіўся Віктор Шукілович? У 20-м. Малайчынка! Вось! Першая гульня выйграная. Зараз я табе скажу, яны не ведаюць, хто такі Гэтай Віктор камандай. Шукілович просто, і все. Ментусова, хто такі Віктор Шакілович? Я ў вашай камандзе зараз. Так. Так а хто гэта? Віця, гэта лепшае, што ёсць у гэтым праекце, разумееш? прывітанне. Віктор Шукілович. Ідзем далей. Сёмае пытанне. У якім годзе была падпісана Люблінская унія? 1569. Вот! Это было Лізіна пытанне. Это одна дата, якую яна ведала з гісторыі. Ліза, ну прабач, рэакцыя ў Мікіты аказалася. Наступнае пытанне, якое запатрабуе ад вас максімум увагі і Я адказнасці. боюсь. Які гурт спяваў песню «А я лягу прылягу»? Ля гасцінца старога на Не-не-не, духмяном ты давай, покосе. адказвай. Короче, это был Яков Науменко, ён спяваў, потому что ён, моя бабушка казала, карацей, что ён спяваў гэтую песню, потому что гэта песня лодара, потому что песняры гэта не маглі спяваць. Ну, гэта Яков Навуменко, да. Александр, ты вельмі прыгожа сыходзіш. Ну так, ну, Яков канкрэтна Науменко. Гурт А дзе які? Яков Науменко? Яков Науменко — это чалавек. Чалавек. Ёсць версіі? Да. Якія ёсць? Да. Карацей, мы зараз. Трэба что-то сказаць. Ёсць сябры, ёсць верасы. Давайте, давайте, думайте. Мы ведаем сваю тактику. Карацей, я за Першая думка заўсёды правільная. Верасы. І гэта неправільны адказ. Або не. Правільны адказ. Мы не будем. Ты хочешь рызыкаваць? Ну рызыкуй, давай. Ну цісні, Марына, цісні, на цісні. сябе адказнасць. Сябры? Сябры, правильно. Гэта ведаеш, што это за песня? У меня дзед, які зараз будзе цяжка, які брат маёй бабулі, вось ён у савецкай арміі служыў. Ён калі напіваўся там, ён прыязджаў на КПП і прымушаў там расійскамоўных чувакоў спяваць яму вось гэтую песню. А ён просто ляжаў і слухаў, як яны яму спяваюць, што я лягу, прылягу ля гасцінца старога. Ну, потому что песня такая Песня рэлаксацыйная. цудоўная, я думаю. Spotify на ягонага часу. Spotify Я ягонага все еще не часу, да. могу прабачыць Мікіту Люблінскую унію, потому что я лічу это несправедливо, у яго рукі больш доўгія. Блин, Никита, что з Ты гэтым мог рабіць? ведаў, што мы Ну што, у нас же абое гістарычная, ведаем. гістарычная перадача. Так, Ну, у нас вось будзе Мікіта Даўгарукі. Даўгарукі, да. Погнали. Ідзем далей. Наступны адказ на пытанне запатрабуе ад вас трох словаў. Калі ласка, назавіце тры мянушкі Радзівілаў. Карацей. Давай. Рыбанька, чорны, руды. Малайчынка, ты рэабілітавалася Ну, яна, і за ну, Люблінскую унію. І яшчэ Не, Я найлепшая. з-пад Нясвіжжу просто. А мне свежу, як у Парыжу. А мне... Нет, это у Парыжа, як у Нясвіжа, яны за намі падглядалі. А ў Мінску ўсё па-свінску. А горш яшчэ горш. Так, працягваем, давай. Мы набліжаемся да фіналу гэтай часткі. Калі ласка, наступнае пытанне. У якім горадзе Францыск Скарына атрымаў сваю доктарскую ступень? Прошу пана. О, это Докторскую. Угу. Ну, як бы это была асноўная ягоная. Ментусова вы. Балонія? Не Балонія. Не Балонія, нейкі другі італьянскі горад. У вас ёсць шанец узгадаць горад. Я не памятаю. Нет, давай не будем Не, отказывать. давай не будем, у нас У іх плюс бал, мінус у нас бал, Гэта да. іншы цудоўны італьянскі горад под назвай Падуя. Падуя, да. Там усё падае. Падуанскі, да, І мы заваліліся на гэтым пытанні, да. Так. Перадапошняе пытанне, збярыцеся. Ці можете вы Памедытаваць. назваць сапраўднае імя цёткі? Алейзя. Правильно, Алаіза Пашкевич. Ці Аэлаіза, просто не по-рознаму паспяваю пишуць, націскаць, малайцы. разумееш. Ёсць яшчэ адзін бал. Ты мне просто Витя, что у нас там по этому? А Націскай. нормально вы идете. Давай. Тры монеты, я вам яшчэ одну за Виктора Просто Шкіловича Ригу, у мяне дакінуў. что-то с реакцией. І апошняе пытанне. Скажыце, калі ласка, ці былі ў Францыска Скарыны вусы? Па розным сведкам па-рознаму, і гэта дагэтуль спрэчка. Калі мы размаўляем з беларускага пункту гледжання, то вусы былі. Калі мы разглядаем меркаванне іншых навукоўцаў, то вусоў не было, а на галоўнай карціне гэта цень ад носа. Дзякую, Ліза. Адказ прымаецца. Ну, кароткі адказ быў невядома, ну ты, в прынцыпе, так і сказала. Гэта просто Чат GPT, да? Гэта просто мне здавалася, вось ён і піша вось гэтую гісторыю. Блин, ты Цудоўна. найлепшы. Дзякуй вялікі. Нас І плюс бал. зараз Віктор Шукілович, тая самая маштабная асоба, прыйдзе і раскажа нам, хто перамог у гэтым конкурсе і адсыпле З Новым годам, дарагія сябры! і адсыпле пераможцам. Так, я дакладна ўсё палічыў. Вы шмат вельмі называлі, але і шмат памыляліся. Мы Але шмат памыляліся, Адзін мы раз. два разы Ну, два памыліліся. мак. ўсё ж такі вы зарабілі тры манеты, калі ласка. І гэта вельмі дзіўна, але у нас нічыя. Вы зарабілі таксама тры манеты. У нас плюс бал. Я попрошу. Я лічыў, Ну, у нас насамрэч плюс бал. Як я абяцаў, я магу дакінуць яшчэ за Віктора Шукіловича, за то, што вы правильно адказалі. Даруйце мне, калі ласка, з Новым годам! А я вот и не дарую. У вас тут хабарніцтва. Хабарніцтва то ў Віці. У нас ідзе падлік справядлівы. Раунд другі. Правілы раунда нумар 2. Зараз на гэтым экране вы ўбачыце перад сабой карціну. Ну, шэсць карцін па чарзе. Вам трэба назваць месца, якое намалявана на гэтай карціне. Ну, часцей за ўсё гэта нейкі горад. Так. Ворша свою будешь угадывать. Шесть разоў. Шесть разоў Ворша дайте, да? Гэта ўсё будуць выявы вядомых мастакоў. Таму калі вы можете назваць яшчэ імя мастака, гэта плюс бал. Калі не, гэта проста один бал. Але тое ж самае, калі вы Таксама з неправільна мінусамі, называеце, мінус бал. Ці гатовыя вы? Не. Цісні, першая будзе Ворша, я кажу. Мы пачынаем. Карціна нумар 1. Вусы Скарыны. Што там? Малайчынка! Калі ласка, населены пункт. Віцебск, Шагал. Віцебск, Шагал. Два пункта у гэтай каманды. Лепшая, блин. Мы зря вы ее разловали. Пытанне нумар 2. Другая карціна. Калі ласка. Ага, прям так з'яўляецца, бачыш, як. Это Менск? Это Минск? Не факт, можа быць і Гародня насамрэч. Ну, думайце. Думайце, і ваш адказ. Што это за месца? Ты як думаеш, што Нікіта. Гародня хочешь? Ну, мне падаецца, што Няхай будзе Гародня. Ваш адказ? Гародня. Гародні, гэта правільны адказ. Малайцы. Можа быць, вы можете назваць мастака? Не можем. Не можете. Может быть, вы можете назваць мастака. А мінус бал, калі што будзеце, это не залічана. Будзе. Тады не прамаўчу. Мастак Наполеон Орда. Да, я так і думала. Ну, же твой, Да, так я так і думала. Я пабаялась сказаць, вы мяне напалохалі гэтымі -1 бал. Я так просто не У нас люблю вельмі гуляць. суровая Мне, да, гульня. вы цісніце на мяне Пераняльнае псіхалагічна. такое. Вельмі не экалагічная перадача, абсалютна. Мінус бал, Вось. сексізм, тому што яго рукі даўжэйшыя. Калі ласка, наступная карціна. Это, дарэчы, Гэта ўсё, што я будзе ведаю. непросто, скажу адразу. А можна просто мастака назваць? Ну, потом, когда они сейчас. Ну, слухайце, гэта цэнтр. Гэта цэнтр цэнтраў. Вы дакладна ведаеце давай, а якая будынак розніца? злева. Нам Калі все равно, ласка, нас все равно зараз. Малайцы, так і Нас трэба усё гуляць. роўна Калі ласка, падсуджваюць, таму мы не будзем нават. Мне падаецца, што это тады Полацк, калі это цэнтр цэнтраў, не? Не. Не, гэта не Полацк, гэта мы, Менск. гэта мы разважаем. Мы Гэта Менск. разважаем, пачакай. Гэта Менск. Гэта Менск. Ну так я ж сказала, Менск. Сказали пол. Так нам не Нет. сказали, гэта ваш канчатковы адказ ці не? разважаем, да. Не, началося. Мінус бал. Подбирайте, Так, добирайте. мастака вы не можете назваць, хутчэй за ўсё. Пешка. Быў такі мастак у першай палове 19 стагоддзя. Давай, Засяродзіліся. всё нормально. Наступнае пытанне. Фигня, зато мы гуляем, а не стоим просто. Это Навагрудак. Правильно, Наваградак, мастак. Малайчынка. Слухай, а мастакі паўтараюцца? Все можа быць. Да ці не? Все можа быць. Ну, па стылістыцы чымсьці нагадвае Наполеона Орду, але я не ўпэўненая, таму Ну, хай у калі нас не лепш ўпэўнена, будзе бал. То окей. Мастака не назову. Не называй. Цудоўна. Мікіту Моніча ў студыі. Дзякуй вялікі, і ты правільна, што ты не назвала мастака, бо гэта Драздовіч, Язэп Драздовіч, Язэп. таксама цудоўны графік. А вот нестандартны стыль Драздовича подобрали. А это- дзе- Не, это стандартны яго набор графічных выяваў Беларусі. Ідзем далей. Малайчынка. Калі ласка, наступнае. Ох. Это Менск. Ну, конечно. А это Мінчук сходу Прям попал. А яна вісіць у нацыянальным музеі. Ну, ты Там яшчэ малайчына. бачна, як Неміга робіцца ў гэты час. Там яшчэ, мабыць, Так, кавалчык это стары. 60-е гады, все Да. правильно. Мастака? Мужик нейкі, я Мужик не памятаю. Не. Ну, Моніч пра яго распавядаў і Званок выпуск у яго. І ў яго быў выпуск пра гэта. Гэта Майданцых. Вельмі Вот, вядомы так, вот. мастак. Але Два-два, цудоўна, гэтай нармалёва, камандзе нармалёва. адыходзіць бал. Нормально. Эх, Калі ласка, наступная. Апошняя? Перадапошняя. о, доўгая некая. Ой, это Ворша Я будзе. лічу, што без Гомеля. Ты сам націснуў, это не я. Это ты хуткі. А мы можем забрать свою кнопку назад? Ну, прабачце, ўжо, напэўна, не. Кажы Пінск. Давай Пінск, Хай Пінск. будзе. Пінск. Пінск. Такі горад. Так. Это неправильно. Несвіж, конечно. Нясвіж. Да, прабачце. Эх ты, Нясвіж Вы ты. спяшаліся. Да. А вы яшчэ можете паспрабаваць мастака назваць. Тэарэтычна, Тэарэтычна, мы не. Это вельмі кажы старадаўняя Наполеон, гравюра. У Наполеон. тыя часы у нас быў адзін такі мастак, Тамаш Макоўскі, які першую мапу Беларусі не намаляваў. Ладно, у Сказали, нас будет минус, весело, они а у меня впереди, сейчас мы тахикардия. отыграем. Такі харды. Мікіта Моніч, зварот да цябе, выбач нас, калі ласка. Все, нормально, давай. Ні аднаго мастака. І апошняе. Тут вам трэба ўсе вашы высілкі інтэлектуальныя, калі ласка. Язэп Драздович. Малайчына, а месца, дзе это адбываецца? А ты чё? А вот это я не подумала, конечно. Гэта, ну як вы не пазнаеце, это ж Сатурн. Это «Весна на Сатурне». Витя, ты где? Насыпай монету. Думаю, што рабіць увогуле? Увесь компьютер зламаўся. Мы ж хотели просто святочную лайтовую перамогу, перадачу, а Таначкі, мы яшчэ раз, як вы, як ваш настрой? Ну, я Як ўжо вы? пагоршыўся, шчыра хачу табе сказаць. Давай, Витя, что там у нас? Змагаліся, змагаліся, але нешта і зарабілі. Тут гульня не такая, просто так, нічога не даюць. З А як пустым у нас гульня носам. называецца? Талер і плуг. Сам придумал. Вам 2 балы, дзве манеты. Ну ладно, а абяцаў, каб выраўняць ужо з той камандай, дакіну яшчэ одну. Вы былі вельмі актыўныя і, ну, Ну, прасекі напіўся з раніцы, і всё. Дажалі, да. Нам што? Дажынкі. Дажы. А вам, дарагія, таксама два талеры. А на психотерапию? Витя, спыніся. Расцягнеш весь бюджет. У нас Колькі як бы у ж вас? не такі Шэсць. вялікі. У нас таксама ж. Змагайцеся. Слухайте, что-то вы ровненько идете. Раунд трэці. Шаноўныя госці, правілы наступныя. Зараз Віктор Шукілович без словаў, толькі гукамі пакажа вам нейкую важную гістарычную падзею з гісторыі Беларусі. Хто першы націсне на кнопачку, той можа адказваць. Відавочна, перад націсканнем кнопачкі можна задаваць пытанні, і Віктор без слоў можа вам казаць так ці не. Ну, звычайны кракадзіл. Можам пачынаць? Так. Супер. Віктор, Віктор, Віктор. Моя папа. Гістарычная персона Віктор Шукілович, які нарадзіўся ў 20 20 стагоддзі. Может, хоть одно вы запомнили з гэтай перадачы. Да, Показывай, адменім Віця, пасля давай. пятага раунда. Ага. Что-то куда-то едет. Ну, давай. Бітва пад Воршай. Які ваш адказ? Бітва пад Воршай. Гэта неправільны адказ. Ну, показывай далей. Але штосьці падобнае, что-то звязанае з бітвай. Ну, Вершнікі Можна, да. кудысьці едуць. Угу. Приехали. Крестоносцы, тэўтонцы. Всё правильно. А гэта было ў 1410 годзе. Нет, это не битва под Воршей. Это Ну, давай, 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 отказывай, Это отказывай. Грюнвальдская битва. А мы можем наступны? Правильно, гэта Грунвальдская бітва. Другое заданне. Опа. Ёсць штосьці. А, падзел. Цяпер чый? Ну, У пячу штосьці ставіцца. Бліны. ага. Ну. Тры падзелы. Тры падзелы Рэчы Паспалітай. Правильный адказ. Ты хотела про падзелы? Ты бы буквами показал. П, А. А так чаму вы не назвалі? Ну, Каму это так было просто было? Просто как птушка Феникс. Не спешай. Кто-то что-то читает. Шапка на голову. Верагодна, это Лев Сапега. Што робіш? Пачакай. Всё, отказывайте. Не-не, ну хай. Не-не-не. Вы картину доглядели, так. Ну, только 10 секунд. Три. Три. Ага. Да, я. Все, Да, вы маете рацию, Стоп. называйте. Рашайте. Кто тут ВКЛ. ВКЛ? Рашайте. Вот Третья всё. редакция. Ну, все. Які год? Не, ну вы. Правильно, статут ВКЛ. Молодцы. Трэцяй рэдакцыі. Третья редакция. Правильно. Ну. Ну, малойцы. Ну, гэта топ. Таму Саша, што. перестань засовывать этот product placement у кожную свою реплику. Ну, просто вярнулі, выкупілі, знайшлі трэці статут. Дзякуй ВКЛ. вялікі. Виктор, поаплодуйте Виктор, Виктору. браво. Браво, Виктор. Шикоўна. Мы Мы нават завершили этот раунд. зразумелі. Виктор, калі ласка, Заслужили. Так, чакайце. две монеты. Две. Вам Две две. команды. І нам одну И, дай, на будь ласка. жаль, только одна монета Нічого, нічого. для другой Затое, команды. якая? Чистое золото. Ну, уже не будем пробовать. Шановні сябры, мы набліжаемся да фіналу. Нам засталося толькі два туры, і зараз вас чакае тур, Песня. які называецца «Вершнік без галавы». Калі ласка. Что? Заходзь. Раунд четвертый. Супостат. Атрымай. Супостату. Всё, спыніце, Віця, спыніце. Пачакай, это ж для гасцей, это ж не для нас, Виктор. Гэта на Новы год. Шаноўныя госцікі, наступны наш раунд называется «Вершнік без галавы». Ваша задача — адкамандзіраваць сюды аднаго з удзельнікаў каманды, які павінен трапным ударам знесці галаву свайму суперніку. Але не проста так. Той, хто перамагае, атрымлівае права першым здагадацца галоўнага героя гэтага раунда. На экране вы будете бачыць пазлы, з якіх складваецца галава галоўнага героя. За выйграны раунд атрымліваеце два пазлы. Хто будзе? Нет, и у Давай меня- дзяўчыны, у меня- давай дзяўчыны. Потому что мы Дэлегуецца. ну, казёрам Слухайте. голову бошки адзін аднаму зробім. Я шчыра пабайваюся вот гучных вот этих хлопков. Давайте з джентльменаў пачнем тады. Так, а, Так вы не, мы і скончым как бы джентльменамі ў выніку. Ідзі сюда, Саш. А чаму? Паспрабуйце, гэта весела. Давай, давай. Ой-ёечки. Ты бліжэй крыху стань. Так, бярэш. Господи. Можешь прям вот сюды, вось тут узяць. Это ты обороняешься, Тут это ты узяцца. бьешь. Тут узяцца. Ай, так я боюсь. Давай, Маруся, в голову Господи. сразу и все. Так, трымай вось гэтую гісторыю, каб крыху Не, пачакай, гэта просто вот каб так, да. Вось тут возьміся. Я боюсь, что калі оно лопне, оно ж лопне побач с маёй головой. Я думаю, Вот что так он не просто лопнет. З улікам таго, як мы сегодня здымаемся, что-нибудь пойдзе не так. Таму как бы нет. Давайте. Будем добивать, будем прыгать по ему яшчэ. Так, Поехали. Мой в присядку. Ну что, мы можем? Раз, два, Лиза, три. ты найлепшая. Поехали. Ой, божечки. По шарику бей. Бей по шарику. А така. Я ж табе кажу, что просто так нельзя. Давай, А я боюсь. Давай. Лиза, не хавайся. Иди в атаку. Так я не лопаю. Он не лопается. Она его уже она его добила хедшотом. Чаму шарики не лопаются? Что это такое? Мінулае. Я думаю, что Ментусовы за энтузиазм трэба даць перамогу. Я помотал сразу. Ну, А яны не лопаются, really. Што адбываецца ўвогуле? Ліза, аддай ей гэты бал. Яно таго не варта. Чакай, Вы по шарику я бейте. спрабую стратегію некую нащупать. Всё, молодцы, конец. Всё, Дзякуй Богу. Ты найлепшы. Молодчина. Я просто думал, окулисты. Дзякуй вялікі. Затаили дыхание. Такім чынам, калі ласка, на экран. Марына, у вас ёсць шанец паспрабаваць здагадацца па двух дэталях, хто б гэта мог быць. Можете бліжэй падысці, паглядзець. Яшчэ давайте. Я больш гуляць в эту гульню не буду. Не трэба. Ну, супер цяжка. Такім чынам, раунд номер два, джентльмены. Калі Всё, ласка. погнали, Никита, на. Гэта была хуткая бітва. Ну, І не было кваліфікавана як замах, разумееш, как бы. Я вельмі за Ментусова хвалююся. Мужчыны не расцягваюць задавальненне. Давайте, Калі показывайте. ласка. Ты Два молодчина. других что там? пазла. Чик и всё. Это Владимир Семенович Короткевич. Владимир Семенович Короткевич. Это ён. Я Лиза. скажу шчыра, я пазнала по вуху, бо я ведаю эту фотку. Really. Ну, вот это ж мой Не, у первый. мяне Казала, только что это вока, твой. Да. вока і усмешка. Твой Нет. першы краш. Я казала, да, вот памятаеш, што я казала, ці магу я адразу назваць, потому что я была упэўнена, што Владимир Семенович Короткевич. Затым Саша падышоў, такі мне кажа: «Верагодна, это Богданович». І я крыху пачала сумнявацца і вырашыла, ну, дачакацца ўсё ж такі Ну, двух які? Які, фотаздымкаў, да? але да, Ай, молодцы, да. Но, Да. Лиза, то, что ты Лучший по вуху шанс можешь просто. познать Короткевича, Короткевича, это, это да. конечно, Да, уровень. это фанатка. Так, тут ничего не скажешь. Браво, браво, Калі браво. ласка, Не, нормально, давай одну. калі ласка, Віктор, перамагла каманда, якая здагадалася па вуху пра існаванне Караткевіча. Калі Таму ласка. ім слухавы апарат. Не, мне после гэтага really на психолога трэба будет сходить. Зарабілі цэлы Дзякуй, талер. дзякуй, Дайте им дзякуй. за Ментусу. Ментусу, Это ты просто бачыў? невероятно. Ну, калі яны Мы просим, пагодзяцца. Да, мы просим. Да. І асабісты талер псіхатэрапеўта для є. Марыны Да, дайте ей монету, каб она сходила до психотерапевта уже. сярэднявечную смеласць. Тэрапеўта. Як вы прасілі. Дзякуй, мы пераходзім да апошняга раунда. Раунд пяты, фінальны. Шаноўныя сябры, апошні раунд. Фармат «Веру не веру». Я зачытваю кароткую гісторыю, і вы гаворыце, ці верыце вы гэту гісторыю, ці не верыце. Калі вы адказваеце правільна, атрымліваеце бал. Тут няма ніякіх кнопак, кожная каманда адказвае па чарзе. Паехалі. Пытанне. Ці верыце вы, што ў камандзе матросаў легендарнага пірата Эдварда Ціча, вядомага пад мянушкай «Чорная барада», было два выхадца з Беларусі, браты Твардовічы? Яны патрапілі ў Англію пасля бітвы пад Палтавай, бо ваявалі на баку Карла XII і пасля паразы вымушаны былі эміграваць у Англію. Там заняліся пірацтвам і патрапілі ў каманду да «Чорнай барады». Два гэтыя браты былі апошнімі, хто застаўся з «Чорнай барадой», калі на таго абвесціла паляванне ўлада Вірджыніі, і загінулі разам са сваім капітанам. Ці верыце вы, што ў гісторыі Беларусі былі два такія браты піраты? А давай іх паслухаем. Думайце. Давай, добра. Слухай, ну агулам, а вось тут таксама, да, лёс беларусаў носіць праз увесь час, фіг пойми куды. Тут, калі ты дакладна не ведаеш этой гісторыі, ты і не можаш ведаць, так яно было ці не так. Ну, ці рэалістычна это глядзіцца? Тут беларусы на параплане межу аблётвалі. Конечно, гэта такое верагодна, але ж каб два браты. То есть пытанне только ў колькасці. Не, я просто, мне падаецца, што калі б ты нам просто сказаў, ці існавалі яны ці не, это адна справа. Але тут, мне падаецца, вельмі Цэлая гісторыя. Да, была і яна гэта прыдумана, і так, столькі типу, падрабязнасцяў. вот Я вось занадта думаю, сядзеў Віця ў сваёй гэтай шапцы і прыдумаў вось гэтай падрабязнасці. Да, потому что занадта вось яно. Это ваши супернікі, да? Вы памятаеце? Вы паміж сабой павінны здагадацца. Уже вы, разумееш, как бы. Ты бачыў, што Марына можа, так што ты какие акуратней. суперники? Дык што, кожная каманда, верыце ці не верыце, браты Твардовічы па ўсёй А калі мы Беларусі, але іх кажам, два. Не, у нас не забіраюць бал? Забіраюць. Не забіраем Не балы. забіраем, Вы ноль. просто, калі угадваеце, то бал, калі не Ну, што ты угадваеце, думаеш? то Мне Верым ці не верым? Не, Я таксама не не верыцца. Не верыць? Ну, не, вельмі, вельмі шмат падрабязнасцяў, але можна было памяняць пра каго-небудзь іншага так. Мы вырашылі, што мы, верагодна, не верым. Вы не верыце. Мы таксама не верым. І вы не верыце. Так. І вы малайцы. Гэта правільна. Я прыдумаў гэту гісторыю Добрая просто з гісторыя. галавы. Вось Хорошая, добрая у тебя голова, слухай. Да. Ідзем далей па маёй фантазіі. А у вас у сям'і ніхто кнігі не піша? Я не здагадалася. Наступная гісторыя. Такая інтэлектуальны был У 1930-х годах у ЗША пачалі арганізоўвацца фашысцкія палітычныя партыі па прыкладу Італіі і Германіі. Тады гэта было модна. І, магчыма, гэты рух змог бы прабіцца да ўлады ў ЗША, калі б не адзін ураджэнец Беларусі, які арганізаваў баявыя атрады і сістэмна разганяў сходкі фашыстаў у розных гарадах, што прывяло да згасання гэтага руху ў ЗША. Ці верыце вы ў гэту гісторыю? Ну, это падобна. Падобна на беларусаў. Падобна на беларусаў. Я б казала так. Ну, і давай і мы скажем Давай так. мы скажем так. Якая Разумееш, синхронная якая работа. тактика? Дык што? Мы зараз будем казаць одно и то же, у іх плюс два, как бы это уже спорт пайшоў чысты. Таму Вы можете шушукацца. Не, мы нашушукалі уже, Не, разумееш? насамрэч просто, ну, можа быть такое. Нічога, абсолютно. Ну, нічога. может быть такое. Хотя 1930 это был уже ж перадваенны. Ну, это паміж двумя войнамі, так. Ну вот, габрэі маглі выехаць якраз. Та у нас не, у нас была вялікая эміграцыя, першая хваля наша, шмат людзей выязджала. Ну, так я вот кажу, что это сейчас, калі маглі быць Кажам там беларус. Мы кажам Вы так. кажаце так. Мы Што кажам, вы тоже скажаце? Ну, мы таксама думаем, что И вы так. думаете, что так. Молодцы! Все правильно, конечно. Майер Ланскі, легендарны стваральнік Лас-Вегаса, родам з Гародні, суперкруты мафіозі, не вельмі хорошы чалавек, мякка кажучы. Ну, Ну і мы тут усе не святыя. Ну, не такі, як Майер Ланскі, павер мне. Я думаю, мы нормально. Но пры гэтым яму, як яўрэю, відавочна, фашысты не падабаліся, і ён усе свае рэсурсы кінуў на той, каб іх знічтожыць. Малайцы, Бачыце, я вы пра цудоўныя габрэя. дзеці. Малайцы. Рухаемся далей. Ці верыце вы, што першым еўрапейцам, які правёў раскопкі на месцы легендарнага Вавілона ў пачатку 19 стагоддзя, быў выхадзец з Гарадзеншчыны Максімільян Рыла? Такім чынам ён пазнаёміў Еўропу з першымі артэфактамі з гэтага легендарнага месца, з Вавілона. Думаеце, Дзе рашайце, піша? вашы версіі, аргументы. Ну, я не ведаю. Ну, мне насамрэч. У вас ёсць манетка, вы можете яе падкінуць, нагадваю, і просто вырашыць. Так ці Так? не? Не. Давай. А мы просто адкажам, што не. Не, вы не Ну, верыце. что было? А вы что? А вы не Просто Ну, подкинули что, монетку. будем казаць так, каб было цікавей? Так. Да, так. Вы думаете, что так, и вы перамагаеце. Быў такі Максіміліан Малайцы. Рыла. Мястэчка Падароск. Дужа за на вас Гарадзеншчыне. Але не тое, каб Не Не ад усяго ад усяго сэрца. Ёсць нюанс. Увага. Два пытанні. Ці верыце вы, што ідэю персанажа Жалезны чалавек, ну вы все ж глядзелі, а аўтара коміксаў Стэн Лі, это ж у коміксах ён упершыню з'явіўся, вы Ётка ведаеце, натхніў. прапанаваў ягоны памочнік, мастак Генрых Бжастоўскі, родам з Мар'інай Горкі, які падчас вайны быў у партызанскім атрадзе імя Дзяржынскага, пасля вайны так склалася, эміграваў у ЗША і працаваў са Стэнам Лі. Па тваёй тактыцы будзем працаваць. Пасля іх скажам. Жалезны чалавек, мастак, коміксы, 60-е гады, ЗША. Слухай, ну а ты вот табе Давай падабаецца гэта гісторыя? Ну, я буду верыць у Так, што? беларус. Ваша Мы версія. Так. Ваша версия так. Так. И вы думаете, что так. То есть вы верите, что Железного человека придумал человек с-под Марьиной Горки. Что, в принципе, логично, але відавочна неправда абсолютная. Ну які Железный человек, якая Мар'іна Горка? Генрых Бжастоўскі, вядомы мастак, які застаўся ў Я прашу Беларусі прабачэння, колькі у нас пытанняў? і маляваў балерын. Апошняе А мы- Будзе засталося. апошняе? А, мы- зараз будем, да? Збярыцеся, калі ласка. Ці верыце вы, што ў канцы 19 стагоддзя ў Віцебску працаваў майстар і фатограф Зыгмунд Юркоўскі? Яму вельмі не падабалася маруднасць тагачасных фотаапаратаў і неабходнасць доўга трымаць людзей перад камерай, як мы вот сёння. Менавіта ён прыдумаў фатаграфічны затвор, які замяняў палатняную накідку. Ну памятаеце, раней накідвалі і здымалі вельмі хутка. І такім чынам зрабіў рэвалюцыю ў фотасправе, таму што менавіта ён прыдумаў вот это вот фотазатвор. Як вы думаеце, ці мог у Віцебску беларус такое прыдумаць у канцы 19 стагоддзя? Мы думаем, што так. Ваш адказ? Не. Ну давай паверым у беларусаў. Ну, калі Паверым? ласка. І Давай так, паверым. пытанне, ці верыце вы ў беларусаў, Мы і Так, вы, так мы же атрымліваецца, што мы, ну, мы не можем параўнацца з імі, калі мы скажем так. Вы пра беларусаў думаеце? Не, мы думаем пра не сябе. А, ну ладно. Ну, так давай мы скажем не. Давай Ось яны як. Ці мог, Всё, всё, не верыце Да? беларусам. Значыцца, Што мы Залічвайце. цягнем? Не. Марина, ну что ты не вытянула эту историю? Ну як ты не поставила на место этого мужика? Ну, конечно, это правда. А я Конечно, ведала гэта гэтую правда. гісторыю проста. Просто Лиза ведала гэту гісторыю. Сябры, такім чынам, Вот так. Виктор Шукілович. Вызываем Виктора, які мусіць падвесці нам вынікі гэтай нашай гісторыі. Я крышачку затрымаўся ў шляхецкім банку, мне выдавалі шмат грошай там. Ну, але вы зарабілі па тры манеты, дарагія, і вы. Сур'ёзна? Так. 13 заробак прынёс. І вы таксама. Дзякуй. Такім чынам, Два у вас в любым У выпадку. вас 11, у вас У нас 12. Каманда з мухаморам сёння перамагла. Молодцы. Віншуем. Віншуем вас. Не, Марина лепшая. Это подарунок, обнимаю. Нет, подарунок у нас есть, Виктор. Дзякую, дзякую. Прынясі, калі Падарунак, ласка, Віктор. Подарунок, Віктор. прынясі, калі Добры ласка, подарунок. ганаровыя граматы. О, нам грамоту. Да, сябры, каманда другога месца атрымлівае ад нас такі напамін трох коцікаў. Я ведаю, што некаторыя з вас любяць нашых коцікаў, з надпісам «Твая перамога». У будучыню віншую. Дзякуй вялікі, дзякуй вялікі. Это мило. Вы можете, вы пераможцы просто з адваротнага боку, глядзячы, як Каманда паглядзець. пераможцаў атрымлівае падобныя граматы з коцікамі пераможцаў Пераможцы у віктарыне віктарыны «Талер і- «Талер і плуг». Ну, глядзі, я Браво! написал: вон талер, а вон плужара. Всё, как бы всё правильно. Плуг гэты аршанскі. Глядзі, як прыгожа. Сябры, Коцікі намі ганарацца, Саша. Дзякуй вялікі, што вы прыйшлі на нашу перадачу. Дзякуй вялікі, што не пабаяліся паўдзельнічаць у гістарычна негістарычным шоу. Я спадзяюся, вы даведаліся нешта новае для сябе Пра ментусаў шмат новага даведаліся. і прыдбалі крыху талераў. Дзякуй вялікі. Дзякуй табе. Вялікі, было вельмі цікава. Віншаванні. Сябры, у гэту навагоднюю ноч пажадайце што-небудзь нашым тэлегледачам. Рашучасці, як у Марыны, мне падаецца. І псіхатэрапіі, як у мяне не хапае. А таксама, каб вы працягвалі верыць у будучыню. І каб вы былі такімі же гістарычнымі персонажамі, как гэты чалавек слева. А яшчэ каб верылі, што нават калі мы не перамагаем, наша перамога ў будучыні. Так што перамога вам у наступным годзе, ну і ўсіх наступных І таксама. каб вы маглі сказаць нешта у свой час, і гэта было кайфова. А я хацеў сказаць, каб усе былі дома. С Новым С С Новым годом! Са святам! А вы просто не давали человеку сказать. Называли, это я. Сказал, ну. Ты просто разложил, як боженька, ну. Ми рыхтуем для вас навагодні канцэрт. Музыкі ў студыі. Госці і здымачная група на пляцоўцы. Мы амаль гатовыя. Мікрафон, святло, все як мае быць. Тры, два, адзін. Паехалі. Лявон Вольскі. Джей Морс. РСП. Крыві. Александр Памідораў, Зуі ды іншыя. Калі хочаце адчуць падобныя эмоцыі, 31 снежня у навагодні вечар сядаем на канапу і ўключаем Белсат. На канапу, шаноўны. Супер, есть. Я так рад. І я так рад. Уключай хутчэй Белсат. У навагоднюю ноч я б з табой бы быў не проч І я б з табой бы быў не проч. паглядзець гэты канцэрт. Як сказаў адзін эксперт. Цікавае пытанне, дзе моя радзіма, дзе моя айчына, хто мяне чакае, Сінбада пілігрыма. У ціхім акіяне плывуць мае далоні, на Марсе мае вочы, а вусны на балоце, у камароў палоне. Зорачкі, вось мае матулі ў залатых кашулях, зорачкі, бацька млечны шлях. Зорачкі, вось мае матулі ў залатых кашулях, зорачкі, бацька млечны шлях. Танчуць мае ногі на мяжы Алтая, а сэрца ў бавоўне на галіне бярозы спіць, адпачывае. Зорачкі, вось мае матулі ў залатых кашулях, зорачкі, бацька млечны шлях. Зорачкі, вось мае матулі ў залатых кашулях, зорачкі, бацька млечны шлях. Працуе? Ха, ну супер. Прывітанне, шаноўныя. З вамі Міхаіл Зуй. Ну, свята. Увесь свет святкуе свята. І спадзяюся, што ўсе беларусы святкуюць свята. І ў мяне, праўда, шчыра святочны настрой. Спадзяюся, што і ў вас таксама. Спадзяюся, што вы сабраліся са сваімі сябрамі у утульнай атмасферы і ваша сэрца поўніцца радасцю. Ну, прынамсі, маё так. Чаму? Бо тут, у гэтым доме, сабраліся хайтакаўцы розных часоў. Ну, гэта сапраўдны марвел, сапраўдны каманда Dream Team. Дык запрашаю вас на нашу вечарыну, на нашу імпрэзу. А што? Пасмяемся, паспяваем. Хадзем. Так. Дзімка, спяваем. Ой. Подруг навальніцы, возера ці мора. Сёння нам не спіцца, не спалося і учора, не будзе спацца заўтра, па шчырасці вам скажам, песню гэтую заспяваем разам. Усё гэта таму, што нехта вырубіў святло і хочацца здзейсніць нешта, чаго не было. Усё гэта таму, што, мабыць, бачым адно аднаго, хаця і гэта вабіць, не зробіш нічога, нічога, нічога. Ну што, Яўген, як настрой? Цудоўны. Дарэчы, гэта вось хіцяра 25-го года. Слухайце і вучыце тэкст. Ну так, Дзяніс, а ў цябе што? Не, Занят. Ну добра, працуе, працуе, Андрэй. 2025. Мы ідзем. Усё гэта таму, вырубіў святло і хочацца здзейсніць нешта. Як настрой, Кацярына? Цудоўна, цудоўна, Новы год, Супер, супер, супер. Бачым адно аднаго, хаця і Дзіма, спявай і памятай, у цябе працоўны бок левы. Нічога, нічога, нічога. О, прыгажуня. Таму, што нехта вырубіў святло і хочацца здзейсніць нешта, чаго не было. Усё гэта таму, што, мабыць, бачым адно аднаго, так цягне і гэта вабіць, не зробіш нічога, нічога, нічога. Ой, нармальна. Дарэчы, праз гадзіну Новы год. Андрэй, а ты набыў усе прадукты, што мы цябе прасілі на навагодні стол? Альбо забыўся, як звычайна? Да набыў, што, Андрэй, адразу? А дзе спіс? Давай сюды спіс, зараз праверым. Я цябе ведаю. На, вось спіс. Пойдзем праверым. Давайце, хлопцы, Да давайце. ладно. Не дай Пайшлі, бог. пайшлі. Чаму Да ты что там можно было забыться, алло? Ребята, а дзе малыя? Дзе дзеці, а? Як заўсёды. Што, у тэлефонах сядзяць? Так. Як Дзяніс, да? Дзяніс. Что, Денис, я по делу, я по работе. Новости. В Беларуси запретили Санта-Клауса. Хоу-хоу-хоу. Так, Андрэй, я ўвогуле не разумею, што ты тут панапісваў, што гэта такое? Ну што незразумела? Я склаў такі спецыяльны спіс, дзе насупраць кожнай стравы я напісаў асацыяцыю, каб дакладна нічога не забыць. Ну добра, давай. Наталья Эйсмонт у футры, вот што гэта такое? Ну як што гэта такое? Ну што? Ну, селядзец пад футрай. Вунь, калі ласка, там селядзец, ну там бурачок астатні Так, ўсё. добра. Дзікпік Гайдукевіча. Вельмі цікава. Ну што? Ну што? Карнішончыкі, А? калі ласка. Андрэй, ну што ты ўзяў? Навошта такія вялікія? Трэба ж праўду людзям паказваць. А. О! Дакладна. Так, давай Ну. далей. Сі Цзіньпін і Кім Чэн Ын. Ну што? Не ведаю. Мандарыны! А, мандарынчыкі, Вунь яны. так. Вот, Андрэй, Грыша Азаронак. Я нават баюся спытацца, што гэта за страва. Ну як? Ну, заліўны язык! УНС. А гэта что? Ну, а як думаеш? Я думаю, что оливки и маслины, так? Так. Але пытанне чаму? Ну як чаму? Таму што яны, што УНС, усе нічога не вырашаюць. Гэта дакладна. Слухай, мне вось цікавіць, Качанова на дакладзе ў Лукашэнкі. Гэта курыца на бутэльцы. Дык бутэлька павінна быць пустая. Дакладна, то мы пагналі хутчэй Так, выпіваць. стоять, Андрей, я тебя ведаю. Пока до конца списка не дойдем, никуда не пойдем. Итак, давай далей. Лидия Ярмошина. Ну, курага. Курага, Ну, там дакладна. ёсць. Так, чёрт и хренин. Ну, гэта просто. Ну, просто, Хрен, ну. это, да. Вон, Белый и червоный. Так, Дермант. Гэта туалетная папера. Ёсць. Бондарова. Ну что? Расійскі сыр. Ага, так. Сестры Груздевы. Ну, тут я зразумеў, гэта вельмі проста. Гэта грыбочки марынованыя, да? Грузди, да? Не. Гэта кокос. А чаму кокос, Андрей? Таму што калі стукаеш, што па іх галаве, што па какосе, ўсё адно аднолькавы гук. Ну, слухай, мяне цікавіць вось. Асноўная страва. Азаронак на церцеле. Што гэта ўвогуле такое? Гэта парася на верцеле. Добра, ну мяне глядзі, цікавіць яшчэ вось што. Таракан у бягах. А? Гэта фейерверк. Фейерверк? Так. А дарэчы, дзе ён? Э? Як дзе? Ён... Дзе ён? Ты фейерверк паклаў у лядоўню? Андрей. Ну не, ну... Я просто забыўся яго купіць. Ты купіў паесці і выпіць і забыўся самае галоўнае — падарунак для нашых гасцей. Яны ўсе яго чакаюць. Як ты мог забыцца купіць фейерверк, Андрей? Ну так забыўся, ну прабач, тупануў. Тупануў, яшчэ як тупануў. Слухай, спакойна. Здаецца, я прыдумаў. Мы зробім фейерверк самі. Самі? Так. Ну, пойдзем. Погнали. В Беларуси запретили Санта-Клауса. Почему? Почему? Потому что европейские ценности, потому что ЛГБТ, потому что педофилия. Я не знаю, откуда чиновники взяли вот это вот все. Педофилию откуда взяли? Да. Это все Санта-Клаус Это сделал. все Санта-Клаус. Все, что он перелечил. Посидел на коленках, и всё. Главный момент. Ведь все эти фигурки Санта-Клаусов и Дедов Морозов, да, заказывают где? В Китае. Конечно. Ну, китайцы особо ж не знают там различий каких-то, ну и они вот фурами просто толкают что-то усредненное. И у белорусских вот этих вот продавцов этих фигурок, да, вопрос, а как отличить Какие Санта-Клауса? вторичные признаки есть? Вторичные признаки. В Брестском исполкоме пошли дальше. Они сказали, значит так, у Деда Мороза рядышком Снегурка, а у Санта-Клауса сани и олень. Говорит, все, запрещаем сани и оленей. Реально, в Брестской области Запретили оленей. облсполком запретил в качестве украшений оленей и сани. Более того, В качестве украшений? белорусские вот эти вот покупатели, они пошли дальше. Говорит, они же начали троллить, белорусы. Исполком начал троллить их. Они спрашивают, говорят, хорошо, а если кто-то с оленем и со Снегуркой, это как считать? Это уже крепкая шведская семья. Адюльтер, это нельзя. А если... А там же, да, длина шубки. То есть тот, кто в короткой шубке, тот Санта-Клаус. Тот, кто в длинной шубе, это Дед Мороз. А почему вот И так? они никак не могут. Типа так и Да. А если в короткой шубке со Снегуркой, то это как? Это Брестский исполком сидит. Это сутенер. Они в шубах ходят такие. Олени. Я Дед Мороз, мне все можно. Да, токарный станок там, ну где их лепят? Да. Лепят вот так. Да, лепят такие. Китайцы два стоят такие, знаешь, на эти. Типа перевод. Ты слышал, что в Беларуси, в России вот этих вот запретили, а этого нет. А это типа второй. Давай. Какая разница, типа, он говорит, ну этот типа педофил, ну этот, да. А этот нормальный. И ты, и то, и это все. О, и себе в кармашек. Добр смотрю. Ну, а як гэта паўплывае на нас? Ніяк. Давайте выпьем. Давайте. С Новым годом. Не чокай за Санта-Клауса. Ну дзе ты там? Што ты, пайшлі ўжо? Хто ж тут жыве, цікава? Ну, цікава. Што гэта? Там што? Бомбасховішча ці што? О! Чакай, паспрабуем. Глянь там. Не. О, ёсць! О, Андрей, глядзі, што знайшоў. Што? Што гэта? О, нормально. Гэта спатрэбіцца? А, так. А ты адразу, відаць, сталічная штучка. Такая. У нас у рэгіёнах, знаеш, зрабіць феерверк гэта, як кажа мой кум, два пальцы аб асфальт. Ну, дарэчы, у яго аднойчы пасля сялітры два пальцы на асфальт і упалі. Андрюха, ты вось не кажы, што я сталічны мажор. Мы, дарэчы, таксама хуліганілі. Я вось, ведаеш, ментас аднойчы у бутэльку з колай закінуў. Такі фонтан быў, такі выбух, табе не расказаць. Ой, слухай, які там выбух, які фонтан. Вось я аднойчы гэты пакет, гэты выбух-пакет закінуў у прыбіральню мясцовую. Вось гэта быў выбух, вось гэта быў фонтан. Андрей, каб тут дзе была будоўля побач, я б натырыў карбіту, і я б табе паказаў, што такое сапраўдны выбух і феерверк. Ага, карбіт, так, гэта тэма. Я аднойчы карбіт у студню мясцовую закінуў. Так у нас наша вёска была адзінай, у якой было джакузі. Так толькі ты шмат не сып, то пару грам трэба. Нормально, не баіся, у мяне вока алмаз. Ага. Я ў дзяцінстве, ведаеш, я ў дзяцінстве лупай мурашам на спине купола эти выпальваў. Кажу ж табе. Хопіць, кажу, хопіць. Нормально, не баісь. Слухай, ты лепей возьми гэтыя запалкі і серу з іх саскрабі. Андрей, ты майстра па выбухах, не вучы серу з запалак здзіраць, добра? Ой, майстра ты па выбухах. Можа, падумай, ты яшчэ ведаеш, што такое шыфер у вогнішча кідаць? Шыфер у вогнішча? Так. Андрей, да я быў першы. Калі пасля таго, як кідалі ў вогнішча, я не ўцікаў, а там заставаўся. Ой, а я на Івана Купала не тое, што кідаў і не ўцякаў. Я нават праз вогнішча скакаў. Скакаў праз вогнішча. А ты хоць раз па будоўлі бегаў, ты хоць раз прыгаў, як я, з трэцяга паверха на кучу цэглы. Я ўніз 7 метраў ляцеў, 7. 7 метраў уніз? Уніз. А я аднойчы на ферме коня за хвост як тузгануў. Ён мяне 7 метраў уздоўж зямлі праляцеў і працягнуў, понял? Вот так. Мяне пасля гэтага яшчэ маджахедам у школе называлі. Чаму? Таму што ў мяне на ілбе пасля капыта такі паўмесяц застаўся. Эх, Андрюха, я не разумею, як мы пасля нашага дзяцінства яшчэ і выжылі, вось такімі цэлымі засталіся. Слухай, і не кажы. Сучасная моладзь можа атрымаць траўму, ну, напэўна, толькі псіхалагічную. І тое толькі з-за таго, што інтэрнэт адключыць. Так. Ну што, ўсё гатова? Так, здаецца, ўсё гатова. Толькі чагосьці не хапае. Дзе? А, так, чагосьці не хапае. Можа быць, гаручага, а? А, так! Давай, гаручага. Можа, гэта яно? А? Што гэта? Ну-ка. Спрабуем. Тихо, толькі не разлей, што гэта. Слухай, можа, гэта бензин ці не? Можа, гарэлка? Мёд? Што? Домашні. О, нормально! Ха-ха-ха! Клас! Давай адразу паспрабуем па 50. Давай. Тихо, тонко. Ой, як пахне. Слухай, ну давай ты першы, попробуй, што гэта. Не, чаго я? Давай ты першы. Да не, ну слухай, ну ты ж там ужо і ад коня 7 метраў лётаў, і пра шыфер прыгаў на Купалу. Табе ўжо нічога не страшна. Давай, давай. Не, а што я? Ты Ты ж такое нормально. жыццё Ты ж пражыў. карбід Андрей, бросал, ты и нормально. што? Ну ты ж разбі- Ну, а ты Ну, а там ты- і 7 метраў тоже прыгаў. Слухай, Давай, ты гарадскі, давай, табе... давай. Ладно, добра. Мы саступаем заўсёды. Андрей. Мы рэгіёны саступаем вам. Давай на раз, два, три. Ну добра, давай. Ты і я. На раз, два, Разам, три. давай. Разам. Гатовы? Давай, да. Раз, два, три. Слухайте, а вы ведаеце, на што палююць у Маскве? На гэтае пытанне ведае адказ Прэс-сакратар посольства Беларусі ў Расіі. Яго завуць Алексей Василькоў. І ён чамусьці удзельнічаў у кулінарнай праграме на канале СТВ. Ну, конечно, чаму бы не. І ён расказаў, што у Маскве на наш хлеб нарачанскі палююць, просяць яго прывезці цягніком. І ён сам уласнавочна назіраў карціну: прыязджае цягнік, і людзі выносяць скрынямі гэты хлеб. Вот так вот. Да. Сезон охоты. На хлеб, да. Хлеб хаваецца. На белорусский вокзал в Москву подъезжает литерный Эшелон. Эшелон. Вот эти деревянные вот крест-накрест. Отодвигают. А там, значит, полицейские стоят цепью, люди ломятся, такие белорусский хлеб привезли, белорусский хлеб привезли. Они ломятся, такие, сносят все. Конная полиция с плетками разгоняет всех. А люди: «А-а-а!» И потом там вот Смачна это расказвае. с иконой Александра Григорьевича идут: «А, любимую не отдаю». И хлеб. А потым недзе ў пустках мафіі, дзе сустракаюцца, типа, ты привез, привез, открывает, открывает, там хлеб, Там он два берет бохана. такой его хлеб. Не, он такой: не-не-не, он так. Не Что ты мне ситный нарачанский даешь? И Мочилова. Так будет. Андрей. Андрей! Стой! Ти куди? Андрей! Андрей! Фу, хто ж ведаў, што ты такі праблемны? Андрей, ты? Андрей! Давай, давай, добра, давай, калі ты такі разумны, да, у палітыцы, да, ты набярэ мне якому-нибудь палітыку беларускаму, і ты ему раскажаш, як трэба весці вось гэтыя макраэканамічныя Вот я паразмаўляю. фіярытуры. Я паразмаўляю, а ты паразмаўляеш? Я не, дык ты ж разумны. Давай Я набярэм, разумны. давай Пал Палыч Латушка набярэм. Лёгка. Можаш? Давай І ты яго навучыш яго, як жыць. Не вопрос. Давай, все, набираем, набираем. Гена, Гена. Усы. Опа. Что там? Алло! Алло, Павел Павлович, здравствуйте. Здравствуйте. Мне тут немножко времени дали с вами пообщаться. Меня просто зовут Гена, вот. Я очень знаменитый человек в Чижовке, да, меня так и называют, эксперт. Вот, очень люблю подумать на досуге, на диване. Знаете что, может быть, смотрите, вот сейчас Трамп заявил, что Помпео у его администрации работать не будет. Все, как бы был друг и закончился друг, понимаете? Друга нет. Так вот, может быть, вам стоило бы по своим каналам продавить что-нибудь там и поехать познакомиться с Шапиро. Это зять Трампа, понимаете? Вот, и уже как бы с огородов, с заднего как бы хода, как говорится, действовать через родственников, почему бы и нет? Как вы на это смотрите? Вспоминается мне одна история. Помню, на сцене Большого театра открывали Дни Израиля в Беларуси. С левой стороны от меня стоял Семен Борисович Шапиро. Тогда он был министр сельского хозяйства Беларуси, а в последующем председателем Гродненского облисполкома. А по правую руку Эдуард Шапиро. В то время это посол Израиля в Беларуси. И оба мне Шапиры говорят: «Загадай желание, Пал Палыч». Ну вот загадал, наверное, может, с Шапиро и встречусь. Слушайте, вообще-то, мне кажется, не Шапиро, а зять Трампа — это Кушнер. Ну, кстати, я помню, что когда работал в Париже, Мясникович знакомился с Кушнером, как раз оказывал ему в этом помощь. Думаю, что нужно постараться быстрее Мясниковича до Кушнера добежать. Спасибо за совет. Отлично, Павел Павлович. Мы с вами, кстати, думаем в одном и том же направлении. Одни и те же мозги у нас с вами, Павел Павлович. Вот. Да, вот что еще хотел сказать. Смотрите, щирое переучреждается правление новое. Мы, демократические силы новые. Нам бы стоило связать наши силы, набрать демократическим нашим силам, поехать туда, договориться, собрать трудовой десант. У нас калийщики, азотовщики. Поехать туда бурить. Ну, там же древняя Месопотамия. У них там нефть и газа завались. Ну, нефти и газа завались. Нефти и газа завались. У них там, понимаете? Вот. Так можно же работать. Вот. И процентик будем с вами иметь какой-нибудь. Слушайте, у меня есть идея получше. Недавно там один телеграм-канал российский, «Сварщики» называется, опубликовал информацию, что в Беларуси готовится государственный переворот. Там подписчиков 136 тысяч сварщиков. Ну, по крайней мере, может быть, те, кто любит эту профессию. Потом Дандыкин, такой эксперт, капитан первого ранга, российский эксперт, сказал, что в Беларуси будет госпереворот. Мария Захарова, официальный представитель Лаврова, там, МИДа России, заявила, в Беларуси будет государственный переворот 24-25 января. Так что, может быть, лучше освоим профессию сварщиков, берем с собой этого Дандыкина, Захарова с нами, ну и айда на Минск. О, Пал Палыч, у меня еще одна меркантильная мысль для вас есть. У вас же YouTube-канал, вам же надо мерчендайзингом этим заниматься. Вот эти баечки, маечки, шапочки рабіць. У меня, кстати, и этот лозунг есть. Кружки, майки и подушки от Пал Палыча латушки. А? Спасибо, Геннадий, за такое предложение. Слушайте, я вот тут хотел предложить мерчендайзер, да, там, как вы там говорите, вот майка такая, Народное антикризисное управление. Час дейничать. Получит первый, кто прокомментирует это видео. Сразу же пускай пишет нам на e-mail команды Народного антикризисного управления, и эта майка перейдет ему в подарок. Но вообще, Лукашенко желает на следующий год себе там орешник, да, 10 штук орешника хочет получить. Я белорусам желаю, чтобы в следующем году был урожай бульбы, потому что в этом году проблема с бульбой в Беларуси, да. Будет урожай бульбы, изобретем бульбомет, и как ударим бульбометом по Лукашенко, который там в орешниках. Ну, вот такое пожелание на Новый год. Геннадий, как? Во, Пал Палыч, во! С Новым годом! Ну что? Ну что? Ох, ох, пых, пых. Як не лається услых. Доўга я да вас ішоў, ледзьве вас, сябры, знайшоў. З беларускага я краю, ледзь дабраўшыся сюды. На мяжы чарга такая, можна прастаяць гады. Сядайце. Каб паспець да вас на свята, даў на лапу супастатам. А ці прынёс ты падарункі? Ну. Зараз пагляджу ў клонку. Что ж там такое, а? Дед Мороз контрабандист, а? Што з радзімы можна весці, каб за гэта не прысесці? Что с родимым можно? Не ведаю. Маю не для прапаганды беларускай кантрабанды. Падарункі проста так не дарую я ніяк. Ну? Я прынёс для вас загадкі. Падарункі, іх адгадкі. О, все, готовы? Давай, давай, давай. Я все возьму. Телефон я. Мне телефон. Это дедушкин телефон, но... А цяпер пачну ад печкі. Ёсць у Беларусі спрэчка. Два славутых гарады б'юцца доўгія гады. Беларусь гудзе даўно. Хто з іх топ, а хто з іх дно. Кажуць хлопцы з Рагачова, што ў іх лепшыя каровы. А з Глыбокага дзяўчонкі кажуць, у нас смачней. Сгущенка! Маеш? Давай, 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 давай. Новы год, Новы год, найлепшае свята ў свеце. Глядзяць серыялы мамы, гуляюць у цацкі дзеці. Ну, а таты недзе ў парку п'юць каньяк пад... Коммунарку! Коммунарку! Чарку, чарку, шкварку, коммунарку! Все, это Дима, Дима, ну все, это с закуской, да. Добра, яшчэ адна. На канапе з лідскім півам ляжыць Дзіма, і ён шчаслівы. І это яшчэ не загадка. Это вядомы ўсім факт. Міша лідскія красоўкі апрануў і скача лоўка. Ну, а мой прэзент для вас, відавочна, лідскі квас! Лідскі квас! Я про другое подумал. Супер. Слухай, ну что, далей пойдешь? Падагу, устроіўся ў дастаўку. Веласіпед не прысцягнуў, зараз, знаеце, столькі ўсе гэтых беларусаў дурных панаехала, тут трэба яшчэ паспець. А скажи что-нибудь от себе, глядачам нашего. З Новым годам, дарагія гледачы. О, дзякую, Евгена. Бум, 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 бум. До сустрэчы. Счастья. Бяжи, бяжи. Стаканчики на место, да. Ой, слухайте, классный Дед Мороз, а? Аутентичный. Так. Будешь есть? Да. Шкода, что дети не бачили его. А, так, они ж там наверсе застались. Ну, пойду посмотрю, что там дети делают, а? А ты здесь не умеешь, на ихнем. Нормально. По корешам. Чики-бомбони. Все нормально. Давай, По-итальянски. Йоу! А, Саечка за испуг. Ну чё, как сами, а, чики-бомбони? Check the sound, клевый прикид, шузый топчик. Вау, крутецкий хайер. Ну, это самое. Скипнули от олдов, да? Чилитесь? Понимаю, шнурки в стакане завсегда мазу портят. Вы, это самое бы, тут себе нормально бы флет бы замутили. Ну, не знаю, там, видик с мультами бы крутанули бы разок-другой, что ли, а? Газировки какой бы поставили. Ну, чё сидите унылые, грустные? Давайте так, на котлах уже 12 midnight, по-нашему. Джампайте к нам вниз, будем New Year мутить. The best получится, а? Что скажете? Ён спрабуе быць з намі на адной хвалі і размаўляць на маладзёжным сленгу. Часам такое здараецца ў мужчын ягонага ўзросту. Не будзем яго шэміць. Дзякуй, дзядуля Дзеніс. Мы прыйдзем. Йоу! Дядуля. Дядуля, да? Хорошо, хорошо. Топик стартера в топку и это, jump вниз. Hello, goodbye, my love, goodbye. Дзяніс харошы. Трошкі анк, але калісьці быў сігмай. І песні веселые спяваў. Чулі? А, это ён? Ну? Я думала, ён памёр даўно. Андрей, гэта ты? Андрей, гэта ты? Андрея больше нет. Теперь я, Нейрон Шманько. Вот уходит старый год, много было в нем хлопот, но забудем все тревоги, подведем его итоги. Цены на продукты вверх рвутся показательно. Главное, вырос курс рубля, хоть и отрицательно. Представители Урада все кричали: «Батька, надо! Мы поддерживаем! Надо повторить судьбу Асада!» Космонавтка с Беларуси космос покорила. Из открытий очень важных йогурт замесила. К выборам для населения мы готовим выступление. Ну а главный кандидат – вертолет и автомат. Проспевали вам сейчас белорусские кратверки, а теперь вперед и с песней поглядеть на фейерверки! Come on! Everybody! Ха-ха! Беларусь! Что это? Сюрприз! Соскочила! Соскочила! Страта! Ну, без, Ну, як ёсць. да, без салюта. Ну, я бы так не зрабіў. Ну, а мы ж, Дима, мы ж творчыя людзі. Слухайце, а давайте... Давайте уявім. А давайте уявім про сапраўдны салют. Уключым сваю фантазію і уявім салют. Уявім салют, як всё Бабахне. Бабахне? Ну, давай. Давай. Як быццам... Раз, два, три! Это какой-то квантовый скачок. Квантовый скачок. Живи вечно! Вечно! Живи вечно! Бачите? Живи вечно! Живи! Паўсюль. Як добра, а? А хто там, ужо ведаеце, хто? Не ведаю. Нейкія беларусы. Свае. Свае. Родненькія. Як знайсці цябе, можа быць, і ты пазнай мяне, будзем усміхацца і глядзець неяк самотна. Глянь удалячынь, зразумееш, ён казаў аб чым, і адчуеш наш усе трызненні неістотныя. Калі мы будзем танчыць, зайграе музыка нягучна, і ўсё, што скажам, прагучыць не штучна, ўсё атрымае сэнс і будзе нешта значыць. Калі мы будзем танчыць, о-о-о, калі мы будзем танчыць. Як паспець злавіць ці хуткае натхненне і забыць, што мы з табой не здольны затрымаць ані імгнення. Хай даруць усё, што можа мне яшчэ аддаць жыццё. Я знайшоў цябе, ты пазнала мяне з днём нараджэння. Калі мы будзем танчыць, зайграе музыка нягучна, і ўсё, што скажам, прагучыць не штучна, усё атрымае сэнс і будзе нешта значыць. Калі мы будзем танчыць, о-о-о, калі мы будзем танчыць, о-о-о, калі мы будзем. Танчыць! Будзем, калі мы будзем танчыць, зайграе музыка нягучна, і ўсё, што скажам, прагучыць не штучна, усё атрымае сэнс і будзе нешта значыць. Калі мы будзем танчыць. Мы рыхтуем для вас навагодні канцэрт. Музыкі ў студыі. Госці і здымачная група на пляцоўцы. Мы амаль гатовыя. Мікрафон, святло, все як мае быць. 3, 2, 1, паехалі. Лявон Вольскі. Джей Морс. РСП. Крыві. Александр Памідораў, Зуі ды іншыя. Калі хочаце адчуць падобныя эмоцыі, 31 снежня у навагодні вечар сядаем на канапу і ўключаем Белсат. На канапу, шаноўны. Супер, ёсць. Так. Лявон, хлопцы, ўсё гатова? Гатова. Гатова. Так, святло. Святло ёсць. Гук ёсць. Шаноўныя сябры, а мы пачынаем гучна і па-сямейнаму святкаваць надыходзячы Новы год. Падыходзьце да нас, рыхтуйце свае самыя смачныя стравы, зразумела, рыхтуйце свае куантро і драмбуе, сустракайце гасцей. Мы пачынаем! Понаехала гостей з іншаземных абласцей, не няправільна гасцёў з іншаземных абласцёў. Вось прыехалі усе, мистер, пані, вермесье, си сеньора, вы мадам, проходите, господа. Вось прыехалі яны, і паненкі, і паны, у край суворых катаклізмаў са сваіх капіталізмаў. Гости, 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 ёсць няма кагосьці. Гости, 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 з кімсьці есці, штосьці, дзесьці, штосьці. Павялі тады мужчынаў мы ў музей вайны айчыннай, павялі тады жанчынаў мы на каву капучына. Усе па-рознаму балабочуць, капучыну піць не хочуць, а з музею госці ў потай знеслі пару кулямётаў. Кажуць, гэта нам карысна у змаганні з глобалізмам, а яшчэ карысна нам самагонкі па 100 грам. Гости, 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 ёсць няма кагосьці. Гости, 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 з кімсьці есці, штось, гости. Любяць госці самагонку, маюць густ даволі тонкі, бо тэкіла, ром і віскі, гэта ўсё па глобаліску. Вось развітвацца ўжо час, што ж чакайце ў госці нас і рыхтуйце там свае. І рыхтуйце там свае. І рыхтуйце там свае куантро і драмбуе. Гости, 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 ёсць няма кагосьці. Гости, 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 з кімсьці есці штосьці. Гости, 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 ёсць няма кагосьці. Гости, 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 з кімсьці есці штось. Яшчэ раз. Гости, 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 ёсць няма кагосьці. Гости, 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 з кімсьці есці штосьці. Гости, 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 ёсць няма кагосьці. Гости, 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 з кімсьці есці штосьці. Гости, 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 хтосьці ёсць разам. Гости, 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 хтосьці з кімсьці дзесьці штосьці. Гости, гости, гости. Гости, гости. А зараз дискотека! Гости, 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 ёсць няма кагосьці. Гости, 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 з кімсьці есці штосьці. Гости, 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 ёсць няма кагосьці. Гости, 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 з кімсьці есці штосьці. Усё! Лявон, адкажы, калі ласка, а вось што ты пакідаеш у старым годзе без шкадавання, а пра што будзеш успамінаць з радасцю? Такое телевизийное, такое философское. Так, философское. Ну, вот я легкий. Ну, чаго тут думаць асабліва? Гэта жыццёвы досвед. Я нічога не пакідаю са шкадаваннем. І было і было, гэты жыццёвы досвед. Мінулы, нарэшце, гэты год, ён быў цяжкі, як і ўсе папярэднія. Ён быў і ў чымсьці радасны. Я спадзяюся, што мы надалей будзем жыць у такіх вось розных варунках, то радасць, то не радасць. І мы заўсёды можам усё здзейсніць пры маленькай дапамозе нашых сяброў, нашых жонак. Прынамсі, я пры маленькай буйной дапамозе сваёй жонкі здолею ўсё здзейсніць, ну і нашых, безумоўна, сяброў. І некалькі слоў віншавання. Што ты пажадаеш нашым гледачам? Спадарства, шаноўныя сябры, паважаныя сяброўкі, я бы хацеў вам пажадаць у гэтым годзе здзейсніць хоць што-небудзь, кожны на сваім месцы, кожны з тых, хто зараз глядзіць гэтае віншаванне, зрабіць што-небудзь, хаця б няхай маленькае, але што-небудзь дзеля таго, каб наша вялікая мара нарэшце здзейснілася. Не проста думаць пра гэта, не проста шкадаваць і плакаць, а штосьці зрабіць. І калі мільёны людзей штосьці гэта маленькае зробяць, то у наступным годзе наша вялікая мара нарэшце здзейсніцца. І з Новым годам! За нашу мару, за нашу вялікую мару. За нашу. З Новым годам! З Новым годам! Шаноўныя сябры, а наша святочная навагодняя праграма... И добрых вечеров, как говорится. Я тоже хотел бы выступить. Прабачце, а вы кто? Я Георгий из Ачинска. У меня есть ряд элегий, таких элегантных, про березки, про родной дом, про Але малую ж, родину. Шаноўны, у нас зараз ідзе навагодняя імпрэза, у нас ёсць сцэнар, а вас у праграме няма. Паглядзіце. Сядайце на Что канапу і чакайце, чакайце. Канапа? Что такое канапа? Стоп, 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 секундочку. Нет, ты не понял. Вы не поняли. Я известный артист. У меня 14 альбомов только на кассетах, только в этом году. На канапу, шаноўны, на канапу. Канапу. Канапа, что такое? А, я не шаноўны, я Георгий. Это... Человек, да, дай этот... Нет. Бахнуть. Кто елки? Ой, в поле, поле, світьолка стоїть, щодрий вечор, світьолка стоїть, а в той світьолці три окенечки, щодрий вечор, три окенечки. Перше окенце місяць світить, щодрий вечор, місяць світить, другий окенце сонечко глиде, щодрий вечор, сонечко глиде, третій окенце ясне зорочки, щодрий вечор, ясні зорочки. Щодрий вечор, місяць світить. Щодрий вечір, багатий вечір, щодрий вечір, багатий вечір, щодрий вечір, багатий вечір, щодрий багатий. Щодрий вечор, сонечко вийде. Щодрий вечір, багатий вечір, щодрий вечір, багатий вечір, щодрий вечір, багатий вечір, щодрий багатий. Щодрий вечір, ясні зорочки. Ой, а що місяць, той то господар. Щодрий вечір, той то господар. А що сонечко, той господинка. Щодрий вечір, той господинка. А що зорочки, то їх діточки. Щодрий вечір, то їх діточки. Щодрий вечір, місяць світить. Щодрий вечір, Вечер, богатый вечер, щедрый вечер, богатый вечер, щедрый вечер, богатый вечер, щедрый, богатый. Щедрый вечер, богатый вечер, щедрый вечер, богатый вечер, щедрый вечер, богатый вечер, щедрый, богатый. Щедрый вечер, богатый вечер, щедрый вечер, богатый вечер, щедрый вечер, богатый вечер, щедрый, богатый. Щедрый вечер, богатый вечер, щедрый вечер, богатый вечер, щедрый вечер, богатый вечер, щедрый, богатый. Щедрый вечер, богатый вечер, щедрый вечер, богатый вечер, щедрый вечер, богатый вечер, щедрый, богатый. Щедрый вечер, богатый вечер, щедрый вечер, богатый вечер, щедрый вечер, богатый вечер, щедрый, богатый. Слухайце, дзяўчыны, ну мы ўсе даўно ўжо дарослыя. Але ж я ўпэўнены, што мы па-ранейшаму ўсе верым у цуд. Што такое сапраўдны цуд, цудоўныя крыві, а? Да тое, што мы разам. Што мы беларусы, і не гледзячы на тое, што мы па ўсім свеце, мы разам, разам, разам марым, каб здзейсніліся нашы ўсе пажаданні І ўсе мары. і мары. Прыгожыя беларусачкі, трымайце кілішкі. Я пакідаю вас з нашымі гледачамі і некалькі слоў навагодніх пажаданняў. Як вы можаце? Ты зразумей, толькі каханне. З Новым годам! З калядамі. Чаго ж ты, лося, чаго ж ты дзікі, так зямле прылігаеш, так зямле прылігаеш. А ці ты, лося, а ці ты дзікі, сцедзёну зіму чуеш, сцедзёну зіму чуеш. Чую, не чую, віджу, не віджу. Ты ж ведаеш, што у мужчыны ёсць тры ўзросту. Калі ён верыць у Деда Мороза, калі ён не верыць у Деда Мороза і калі ён сам Дед Мороз. Ты зараз у якім узросце? Я зараз ужо даўным-даўно ў тым узросце, калі я Дед Мороз, і тым больш я па сямейных справах я чорны Дед Мороз. Это наша семейная прыдумка такая. Что такое чорны Я Дед Мороз? Ну, чорны Дед Мороз. Вось, Деда Мороза яны там у чырвоным ці ў блакітным, у сінім, а я ў чорным. І але ўсё роўна раздаю, магу падарачкі, падаруначкі, а магу кухталёў. Так, дакладна. Віншаванні. Розум і сумленне беларускай айчыннай рок-сцэны. А ганаровы чорна-чырвоны Дед Мороз Беларусі Александр Помидоров. Дарагія мае, шаноўныя, любыя беларусы, суайчыннікі, я не буду арыгінальным ці звышарыгінальным, я ізноў працытую словы сваіх сяброў, паплечнікаў, вядомых музыкаў і грамадскіх дзеячаў. Славы вам і багацця, ну і, безумоўна, давайте будзем заставацца цвярозымі, небяспечнымі ды вольнымі. З Новым годам! Жыве Беларусь! Гэта было аднойчы ўвечары, калі калолі зоркі зрок, ішоў снег па ўсёй зямлі, і ціхі ветер разносіў песні, што спявалі дзеці па ўсім свеце. Ага, пляскаючы ў далоні, а чалавек адзін уцякаў ад пагоні. Закон яму не сябра, але і д'ябал не брат. З Божым імем на вуслах ён уцякаў з-за кратаў, скрываўлены, стомлены, але верыў упарта ў тое, што будзе яму цуд на каляды. На каляды, на каляды, ага. На каляды, ага. Святая ноч у горадзе вялікім панавала, утаймоўвала думкі, снегам пасыпала. У свайго вакна адна сядзела жанчына, чакала на цуд таксама, плюмбума варажыла. А будзе, не будзе, калі не калі, дай Божа, ў дзверы грукае нехта, ага. Калядоўшчык, але ж нейкі дзіўны, да таго адзін, таму і сэрца адчыніла, сказала: сюды хадзі, сама не зразумеўшы, ці то прыбытак, ці то страта, можа, ўсё ж такі будзе ёй цуд на каляды. На каляды, на каляды, ага. На каляды, на каляды, ага, е. Ты должна понять, что это ваша судьба. Что такое? Почему я хочу туда. Deus qui hanc sacratissimam noctem, vere luminis fidisti illustratione clarescere. Taque sumus et sius inter mysteria lucis agnovimus, eius quoque gaudis per fruamur in caela, per Dominum. Дык вось паляванне здзіхла недзе за горадам белым, ды ў адзінае в акно зоркі волы глядзелі. Ён стаў ейным падарункам, ён быў ейнае свята, не можа быць інакш. На на каляды, а для яго яна новая царква, убогі жолоб, новы дом, сапраўдная сям'я, паўночнае дрэва і малы ў калысцы. Гэта было ўжо ў Беталеме, спраўдзілася ў Менску 2000 год. Іх будзе болей дакладна, прыходзіць сын чалавечы, як божы цуд на каляды. Dos, tres, cuatro. На каляды, ага. Прыходзіць сын Божы да чалавека ў кожны год на каляды. На каляды, ага. У меня есть еще такой текст, короче, там вот это вот. Помнишь, друг Алешка, были городки, старики на лавках, банька у реки, у плетня колонка, дворик детвора. Я хочу, чтоб завтра было, как вчера. Я на канапу туда, да, вот на эту. Это сейчас. Стоп, кстати, секундочку, я еще вот как умею, смотрите. Хорошо, туда, да? И я понял, да. Давай, забяру весь боль сабе, толькі дай застацца побач мне. Давай, забяру весь боль сабе, толькі дай застацца побач мне. Да я не змагла, цябе не зберагла я, цяпер марную час ад цемры і да ранку, спрабую адшукаць сабе мінулую нашых з табой горкіх успамінах. Мы быццам караблі на розных берагах згубілись поначы, не знойдзем свой маяк, куды вядзе вада у акіяне нашых з табой горкіх успамінаў. Давай, забяру весь боль сабе, толькі дай застацца побач мне. Давай, забяру весь боль сабе, толькі дай застацца побач мне. Колькі яшчэ рачэй трэба аддаць сумневам, нарэшце зразумець, чаго рабіць не трэба, сам на сам засынаць мне і так складана. Ад нерваў в галаве паблытала ўсе словы, паведамленняў шмат, а сэнсу невядома, як далёка б мы не маглі збегчы, застанемся ў адной клетцы. Давай, забяру весь боль сабе, толькі дай застацца побач мне. Давай, забяру весь боль сабе, толькі дай застацца побач мне. Давай, забяру весь боль сабе, толькі дай застацца побач мне. Давай, забяру весь боль сабе, дай застацца побач мне. Побач мне. Сябры, я віншую вас з Новым годам і хочацца пазычыць, каб вы навучыліся ствараць пачуццё дому ўнутры сябе, нават калі вы па-за яго межамі. І хай вам в гэтым дапамагаюць людзі, якія дораць вам спакой, дзейнасць, якая вас натхняе, і хай гэта ўсё проста створыць унутраную апору. І яшчэ хочацца нагадаць, што ніхто не павінен быць моцным увесь час. Дазвольце сабе, калі ласка, часам пабыць слабымі, дазвольце пра сябе іншым паклапаціцца, таму што гэтыя моманты дазваляюць нам трымацца далей. З Новым годам! Глядзі, ты ўжо не адчуваеш свой час. Рэжаш гукам кіламетры да нас, разбіваючы ўшчэнт свае сны. Траіх ты ўжо не бачыш, я гляджу за дваіх. Нерухомая ў шпаркай хадзе, труціш думкамі ўночы мяне. Па гербарыях дарога дамоў, свае слёзы ў кулак, яны не возьмуць цябе, яны яшчэ мусяць чакаць. Не пакідай слядоў на заснежаных дахах аэрапортаў, б'юцца аскепкі слоў, так незнаёма. Глядзі, ты ўжо не застаешся адна. Тонкім змрокам завітае яна. Паланёныя ў люстэрках крывых тваіх, усё радзей ты усміхаешся ў іх. Карнавалы, ліхаманкі ды сны, прага голаду на прагу віны. Бонус-трекам телефонны звонок, ты плачаш і зноў, яны не возьмуць цябе, яны яшчэ разам з табой. Не пакідай слядоў на заснежаных дахах аэрапорту, б'юцца аскепкі слоў, так незнаёма. Не пакідай слядоў на заснежаных дахах аэрапорту, б'юцца аскепкі слоў, так незнаёма. Не пакідай слядоў на заснежаных дахах аэрапорту, б'юцца аскепкі слоў, так незнаёма. Вова, а калі ласка, адкажы, а ці быў у тваім жыцці такі момант, калі ты марыў атрымаць падарунак, якісьці падарунак, але ж не атрымаў? Што гэта было? У дзяцінстве, мабыць. Дзяцінстве. Прыгадваеш, у нашым дзяцінстве быў такі фільм пра Дзеніса Караблёва, і ён там марыў шаблю атрымаць. Шаблю, шаблю, і прыхадзіў домой і уяўляў, што зараз загляне пад ложак, а там шабля, і нема б. У меня прыкладна нешта такое было. Таксама ў нашым дзяцінстве, калі памятаеш, па тэлевізіі ішла 36 прыступак Шаўліня, пра Шаўлінь. Як і большасць, мне падаецца, хлопцаў таго часу марылі трапіць у Шаўлінь. Я бы не адмовіўся, калі б мне падарылі там на дзень народзінаў альбо Новы год нейкі абанемент у Шаўлінь, каб я мог туды як у басейн хадзіць. Шаноўнае спадарства, абанемент на Шаўлінь. Да, Шаўлінь, я не ведаю, як у Шаўлінь для Владимира Пугача. Прычым у южны, бо там былі два, паўночны і паўднёвы. Вова, тады зрабі падарунак нашым гледачам. Некалькі слоў віншаванняў з Новым годам. Ад Владимира Пугача з Новым годам. Паважаныя сябры, паважаныя беларусы, жадаю усім вам і сабе ў тым ліку у наступным годзе быць побач з тымі, каго вы любіце, каго вы кахаеце. З Новым годам. З Новым годам. Владимир Пугач, гурт Джей Морс. Мы такія запаволеныя, калі За вокнамі монахром і незалежныя светлафоры. Плынь, накрые нас, і зноў цішыня. І мы спыняем, хто на сезон, хто на гады, а хто назаўжды, свае маторы. Даруй, я узнімаю твар угару. Даруй, я не губляю маю мару. Даруй, краіна зноў, дзе попел і снег. Даруй, даруй мне. Дзень праз вокны ў халодны пакой, як усё, што мы рабілі, дарма. І так у выніку было лепей. Мне самотна, ты мяне супакой. Ты нават не чакала сама, як мала цяпла, як мала святла в маім сусвеце. Даруй, я узнімаю твар угару. Даруй, я не губляю маю мару. Даруй, краіна зноў, дзе попел і снег. Даруй, даруй мне. Даруй, я узнімаю твар угару. Даруй, я не губляю маю мару. Даруй, краіна зноў, дзе попел і снег. Даруй, даруй мне, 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 даруй. Не совсем понимаю градус нашего веселья. Вот за что мы пьем? Чему радуемся? И главное, на каком это языке все непонятно совершенно. Сяджу я за кратамі дні і гады, спазнаўшы няволю, арол малады. Мой сумны таварыш махае крылом, дзяўбе пад акном акрываўлены корм. Мы вольныя птушкі, пора, брат, пора, туды, дзе за хмарай бялее гара, туды, дзе сінее радзіма моя, дзе ветер гуляе свабодны, ды я. Вот все понял и ничего не понял. А что это такое тут? Пушкин. Гэта Пушкин. Ух ты, слушай, это Пушкин. Так за это надо бахнуть, давайте. А можа, хопіць? А можа, хопец? Кто такой можа, хопец? Что? О. Не наливай, не наливай, ну что ты делаешь со мной? Я пью один, хотя хотел бы пить с тобой. Не наливай, ну что ты делаешь со мной? Прошла любовь, погасли свечи, пьянству бой. Не наливай, ну что ты делаешь со мной? Я пью один, хотя хотел бы пить с тобой. Не наливай, ну что ты делаешь со мной? Прошла любовь, погасли свечи, пьянству бой. Оу, оу, оу. Не наливай, хотел бы быть с тобой. Не наливай, ну что ты делаешь со мной? Прайшла любоў, пагаслі свечы, п'янству бой. Не наливай, не наливай. Ну что ты делаешь со мной? Не наливай, не наливай. Не наливай, малыш, постой. Твоя не дрогнула рука, ты налила мне коньяка. Дамские ликеры и вода моря, потом текила и кинзмараули, а потом какого-то крепкого коньяка, а потом чернильца и все, пока-пока. Мы можем выпить, закусить, но нам любовь не возвратить. Она утеряна навек. Не накладай мне рыбу ждет, тебе меня не совратить. За это могут посадить. Дамские ликеры и вода дуля, потом текила и кинзмараули, а потом какого-то крепкого коньяка, а потом чернильца и все, пока-пока. Ты меня опоила огненной водой. Подскажи, как теперь добраться мне домой? На метро уже поздно и нету бабла. Ты меня на моторе к себе завезла. Сказала не волнуйся, сказала будет просто. Я поверил тебе, но ты чему напрасно. Было все не классно, было все отстойно. Ты вела себя со мной очень непристойно. Но скоро стегнула ко мне нема. Так я испугался, что думал, что хана. Надо это дело как-то нам переварить. Надо налить. Ликеров и вода дули, потом текилы и кинзмараули, потом какого-то коньяка, сверху чернильцы и все, пока. Ликеров и вода дули, потом текилы и кинзмараули, потом какого-то коньяка, сверху чернильцы и все, пока-пока. Пока-пока, пока-пока, до встречи завтра вставать. Пока-пока, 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 до встречи завтра в салате. До встречи завтра в салате. Слухайце, хлопцы, а вось сур'ёзнае пытанне. Калі б зараз прад намі з'явіўся чараўнік, чарадзей, якое пытанне, якое жаданне вы бы ў яго папрасілі? Ой, ну я бы попросил. Для сябе. Для сябе, менавіта для сябе, не Я бы для попросил. Я бы для себя, попросил, для каб сусвету, не мерзли для- соски зимой. Тых, хто не был счастлива, были счастливы Каб обязательно. росла у мяне барада, бо яна не Перестали расце. хварэць, каб машина перестала ломаться, каб седина не каб покрывала дизель брови, не каб, рос. да, Ось, цены были каб цены нормальные были, адекватные, каб каб курс зарплата была. доллара был адекватный. Каб на рыбалку можно было ездить Можно было зимой и ездить, летом, и каб не Сябры, псавалася. сустракайце. Зараз для вас спявае гурт РСП. І каб перадачы І каб на перадачы тэлебачанні на былі тэлебачанні былі хорошие, вельмі каб хорошие. вядучыя Было што былі паглядзець, да. цудоўныя, каб вядучыя былі Каб усе адэкватныя, размаўлялі каб усе размаўлялі па-беларуску, каб усе размаўлялі па Ну, давайте. ангельску таксама. Да. Ну давайте за вас. З Новым годам! Вам счастья! Аяй, сынгерай, тамай, сындырлык. Кица, маца, буса, все дерутся. Свирель в руке. На помощь я лечу. Я хищный свер. Тебя любить хочу. Закрой окно. Открой пошире дверь. Уже лечу. В руках моих свирель. Вот со свирелью парень Хохельдон, вось тромбонист по имени Антон, вось так свирель разбилась в тромбон, погиб геройский юный Хохельдон. Эй, эй! Эй, эй! Эй, эй! Он прилетел, а там уже Антон. Она моя и выбрала тромбон. На мой тромбон не подобрать чехла. Твоя свирель не по-мужски мала. Вот со свирелью парень Хохельдон, вось тромбонист по имени Антон, вось так свирель разбилась в тромбон, погиб геройский юный Хохельдон. Эй, эй! Эй, эй! Сошлись в бою свирелька и тромбон. И в том бою погиб наш Хунгельдон. Зажал свирель, издал последний звук. Свою любовь он выпустил из рук. All together! Вось со свирелью парень Хонгельдон, вось тромбонист по имени Антон, вось так свирель разбилась об тромбон, погиб геройский юный Хонгельдон. Эй, эй! Эй, эй! Хонгельдон! З Новым годам усіх! З надыходзячымі калядамі, сябры! Шчасця, здароўя, кахання вам моцнага. Слухайце наш новы альбом і любіце адзін аднаго. Е! Калі раптам адчуеш камунальныя пахі, жыццё цябе возьме ў пятлю. Зразумееш тады, што тры чарапахі па-ранейшаму цягнуць зямлю. Калі выйдзеш у горад ці залезеш у горы і з людзьмі усталюеш кантакт. Зразумееш тады, што і сёння, і учора наша месца на трохі так. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Не было Галілея і Боба Марлея, не было Сальвадора Далі. Ні Леніна, ні Леннона, ні Карла Ліннея, кіты, чарапахі былі. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Как любить Беларусь, нашу милую маму, трэба ў розных краях пабываць. Зразумееш тады, пад тваімі нагамі тры слоны нерухома стаяць. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ніхто не чакае, і ты не чакай. Цяпер разам! Эй, ты не чакай! Яшчэ раз! Эй! Яшчэ раз! Эй! Эй! Uno, dos, tres, cuatro, эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ніхто не чакае, і ты не чакай. Ніхто не чакае, і ты не чакай. Ніхто не чакае, і ты не чакай. Праздник у них, видишь ли. Праздник, сказала. Вообще, какой же это праздник без нашей человеческой какой-то песни про родные березки? Про что-то человеческое нормальное. Сегодня вообще люди забыли, что такое настоящая русская песня. Ага. О, так. А. О. Близкие, любимые, страдайте. Я как буду пьяный, позвоню. Расскажу историю пустую и тупую песенку спою. Не бросайте трубку, дорогие, дайте горе мне отгоревать, выплакать все слезы крокодилей. Не бросайте трубку, Погодите спать. А дожди, дожди все льют впустую, смешиваясь с солью моих слез. Я вас проклинаю и целую. Весь в собачьем кале, там вон у берез. Эх, раз еще разочек, сопли размажу пожалеться. Потерпите, милые родные, вы лучше, чем у Фройда накушаться. Потым пусціце слязу скупую, як надыдзе гадкая зіма. Не спяюць вам песенку тупую. Все таму, што больш мяне нема. Спіць. Спіць, шаноўны Георгій, нібыта немаўля. А то і добра. Глядзіш, урэшце і ён стане зусім іншым чалавекам. Добрым, спагадлівым і больш жыццерадасным. Новы год наступае, і самы час атрымліваць радасць ад самых простых рэчаў, ад самых простых словаў. Простыя словы, простыя рэчы, хлеб на стале, полымя печы. Гэта так проста, гэта так добра, як з галавою залезці пад коўдру. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Прыцемкам сінім зімовай парою в доме бацькоўскім усё так знаёма. Есть чем согреться, есть где сховаться у доме бацькоўскім, у матчынай хаце. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Усё так надзейна, усё так грунтоўна, ну што тут дадаць, ну хіба што нічога. Можна жыць далей, дзень прыйдзе новы. Дабранач, паненкі, дабранач, панове. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Шаноўныя сябры, да Новага года засталіся літаральна лічаныя хвіліны. І вось менавіта зараз надыходзіць той самы час, калі усім нам так неабходна, так патрэбна пачуць добрыя словы, якія падораць усім нам надзею і натхненне. Надзею, натхненне жыць, тварыць і глядзець у будучыню. З надыходзячым Новым годам, беларусы! Дарагія мае, у кожным звароце да вас я спрабую распавесці пра мноства важных рэчаў, паведаміць пра нашыя дасягненні, падзяліцца планамі на наступны год. Але гэтым разам я хачу прысвяціць час таму, што блізка і зразумела кожнаму сям'і. Новы год звычайна быў для беларусаў сямейным святам. У гэты дзень сваякі з усіх куткоў краіны збіраліся разам, вярталіся з камандзіровак, адкладалі падрыхтоўку да сесіі, адмянялі працоўныя сустрэчы. І ўсё для таго, каб сустрэць Новы год у коле самых блізкіх, у цяпле сям'і. Заходзьце, заходзьце, Машанька, як я рада цябе бачыць. Паглядзі, якія блінчыкі з курачкай я для цябе прыгатавала. Маша цяпер вегетарыянка. Мяса не есць. Ага. Зімовыя святы — гэта час упрыгожвання ялінкі, гатавання страваў, выбару падарункаў, загадвання жаданняў. Год за годам, забыўшыся пра сваркі і разыходжанні, мы сустракалі Новы год за адным сталом. Але цяпер гэта часта немагчыма. Апошнія 4 гады сталі для многіх беларусаў сапраўдным выпрабаваннем. Спачатку цяжкасці гуртавалі нас, але паступова камунікаваць адно з адным станавілася ўсё складаней. Адзін працягвае штодзённа крытыкаваць рэжым. Іншы абірае падманлівае пачуццё бяспекі і пазбягае размову пра палітыку. Адна смела імкнецца размаўляць на роднай мове, іншая вучыць не высоўвацца, каб не наклікаць бяды. Хтосьці лічыць, што зрабіў недастаткова, і кожны дзень крытыкуе сябе за гэта. А хтосьці вымушана з'ехаў, бо адкрыта выказваў сваё меркаванне. Всіх вітаю, Гамарджоба! Як нас чутно? Слышно, слышно. Сделай покромче. Ой, Славочка, Славочка, як жа ты прыгожа выглядаеш. Падабрэў, паздаравеў. Еще бы. У Славы теперь хинкальная диета. Маминых вареников ничто не заменить. Деточки мои, як жа я рада вас бачыць. Блізкія людзі сумуюць адно па адным і з надзеяй чакаюць часу, калі іх не будуць раздзяляць сотні кіламетраў. Мы тэлефануем бацькам кожны тыдзень, дасылаем дзецям фотаздымкі хатніх жывёлаў, плануем сустрэчы раз на год, просім знаёмых перадаць закаткі. Але гэтыя маленькія жэсты клопату не заменяць сапраўдную сям'ю. Сям'ю, якой сёння дзяржава перашкаджае быць разам. А ў якім вы там складзе? Марынка з вамі? Марина к детям в Литву поехала. 12 часов на границе простояла. І вам варта да нас у наступным годзе даехаць. Матуль, паспрабуем? Ну што ты, я ўжо тут. Ты ж ведаеш, я дарогі не вытрымаю. Добра, што я хоць так вас пабачыць магу. Аня, а вы там як адзначаеце? З палякамі, нябось, на Замкавую плошчу пойдзеце? Ды не, ты што? Мы тут, акрамя беларусаў, амаль ні з кім і не стасуемся. Працы шмат. Школа. Польскую вучым. А что ее учить? Они и так нас поймут. У цябе дакументы ад гэтага не залежаць. А я гляжу, ты на беларускай зусім перастала размаўляць. А ты попробуй сейчас тут поговорить на мове. Вам хорошо, вы в безопасности. Калі кожны дзень на цябе сыплюцца новыя праблемы, дзе ўзяць сілы спачуваць чужым бедам? Трывога аб пратэрмінаваным пашпарце, змаганні за візу, каб пабачыць родных, выплата рэжыму бясконцых штрафаў, месяцы пошукаў працы на новым месцы. І пасярод гэтых бясконцых турботаў мы ўсё больш баімся, што перастаем адчуваць адно аднаго і страчваем агульную мову. Что, беглым звоните? Ніна, не пачынай, свята ж. Новый год надо дома встречать с семьей, а не с этими вот. Славик, ты как там? Будешь чачу с местными распевать? Да не, мы с грузинами только на митинги ходили. Тише сделайте. Опять митинги. Вот чего людям дома не сидится-то? Им бы только влезть куда-нибудь. Ну, зато вы никуда не влезаете. Да пробовали мы уже. Многого добились. Яшчэ даб'емся. Галоўнае працягваць. Протягивать. Это вам из-за границы, из-за ваших. Легко говорить. Думаете, из Европы что-то здесь изменить можете? Мы вообще тоже не сидим сложа руки. Все, хватит. Эта болтовня ни к чему хорошему не приведет. Тоже хотите Новый год за решеткой встречать? 30 гадоў дыктатуры прымусілі нас сумнявацца і спрачацца адно з адным. Страх застацца незразумелымі перашкаджае нам зблізіцца. Мы баімся, што развучыліся дарыць цяпло і клопат. Боль і стомленасць робяць нас самотнымі і закрытымі. Ды ўвогуле жыць крыўдамі прасцей, чым налажваць адносіны і падтрымліваць адно аднаго. Але так важна працягваць шукаць і знаходзіць паразуменне. Папуль, усё будзе добра. Ён жа пісаў у паштоўцы, што хутка пабачымся. Ужо больш за палову сроку прайшло. Нас шмат, мы розныя. Але ў момант адзіноты і страху важна не забываць пра тое, што нас аб'ядноўвае. Агульная памяць пра водар бабульных дранікаў зранку, смак глазураваных сыркоў і марозіва каштан, грукат колаў электрычкі па дарозе на дачу. Мы звязаныя паездкамі ў Белавежскую пушчу, святкаваннем купалля, паходамі ў лес па грыбы. Нас яднаюць матуліны калыханкі і песні дзеда-барадзеда, журавіны ў цукры, спрэчкі пра лепшую згушчонку і школьныя экскурсіі ў Мірскі замак. Нас аб'ядноўваюць наш край і наш нораў, наш агульны дом, імя якому Беларусь. Наша сям'я гэта не толькі людзі, родныя нам па крыві. Гэта нашыя сваякі, сябры, нашыя калегі і суседзі. Гэта і ёсць сапраўдная сутнасць нашага народа. Бачыць блізкіх ва ўсіх беларусах навокал. Бачыць чужое гора як сваё і імкнуцца дапамагаць адно аднаму. Выручаць суседзяў падчас ліпеньскай паводкі, даглядаць за дзецьмі палітвязняў. А тых, хто выйшаў, падтрымліваць пасля гадоў калоніі, збіраць на лекі цяжкахворым, дапамагаць сем'ям, якія з'ехалі інтэгравацца ў новае асяроддзе, яднацца супраць беззаконня і гвалту. Усе мы хочам аднаго быць разам, побач са сваімі блізкімі, жыць без страху за свабоду. Мы ўсе хочам будучыні без ціску і пераследу. Будучыні, дзе дзяцей вучаць гуманнасці, а не рыхтуюць да вайны. Будучыні, дзе мы самі выбіраем і будуем сваё жыццё. У нашай вялікай беларускай сям'і, як і ў усіх іншых, ёсць праблемы і разыходжанні. І каб іх вырашыць, нам даводзіцца праяўляць цярпенне, павагу і разуменне. Але на гэтым і грунтуецца сям'я. Сям'я – гэта месца, дзе цябе выслухаюць, дзе цябе зразумеюць і не асудзяць, дзе падтрымаюць у любых справах, дзе клопат і любоў адолеюць страх. Наш шлях цярністы і заблытаны, але мы, як сапраўдная сям'я, яго пераадолеем. Падтрымлівайце адно аднаго, не гледзячы на ўсе перашкоды, і вы ніколі не застанецеся адны. Мы ўсёй сям'ёй будуем наш агульны дом. Дом, дзе беларус, беларусу, беларус. Дарагія мае, з Новым годам! З Новым годам! З Новым годам! З Новым годам! О! Ого, Маляваныч, ты што, таксама спяваеш? Слухай, ну Новы год, усе спяваюць. Ага, не пазнаю твой вобраз. Ты гэта нібыты хто? А? Дед Мороз? Не. А Санта-Клаус? Не. Оле Лукое! Я пачакай, зараз сам пабачыш і пачуеш, і ўсё зразумееш. А вы будзеце спяваць разам. Я хаджу па белым свеце і гляджу, як вы жывеце. Калі трэба, памагу, бо я ўсё рабіць магу. Хто я, дзед Барадзед, абышоў белы свет. От цяпер у ціхі час завітаў да вас разам. Хто я, дзед Барадзед, абышоў белы свет. А цяпер у ціхі час завітаў да вас. З вамі побач буду ўсюды. Трэба цуды, будуць цуды. Трэба казка, раз, два, тры. Вось і казка вам, сябры. Эх, хто я, дзед Барадзед, абышоў белы свет. А цяпер у ціхі час завітаў да вас. Разам, хто я, дзед Барадзед, абышоў белы свет. А цяпер у ціхі час завітаў да вас. Вечарамі казкі баю, я ў запасе шмат іх маю. А як прыйдзе казка ў сне, зноў скажыце дзякуй мне. Эх, хто я, дзед Барадзед, абышоў белы свет. А цяпер у ціхі час завітаў да вас. Everybody! Хто я, дзед Барадзед, абышоў белы свет. А цяпер у ціхі час завітаў да вас. Я хаджу па белым свеце, ваш найлепшы сябар, дзеці. І вядома нават мне, што вы бачыце ў сне. Эх, хто я, дзед Барадзед, абышоў белы свет. А цяпер у ціхі час завітаў да вас. І хто я, дзед Барадзед, абышоў белы свет. А цяпер у ціхі час завітаў да вас. Дзякуй, даражэнькія. Хачу павіншаваць вас і пажадаць, каб вы памяталі пра тое, што не месца ўпрыгожвае чалавека, а чалавек месца. І дзе б вы ні знаходзіліся, нас, беларусаў, раскідала па ўсяму свету, але памятаць тое, што ўнутры нас, яно можа быць мацнейшым за тое, што вакол нас. І таму я вельмі жадаю, каб у вашых сэрцах ніколі не згасалі вера, надзея, любоў, каб тое святло, якое ўнутры вас, яно асвячала дарогу не толькі вам, а і тым, хто побач з вамі. З Новым годам вас, Раством Христовым, со святами. Жыве дзед Барадзед. Дзякую. Аліна, я як вядоўца гэтай імпрэзы мушу задаць гэтае пытанне. Ты зараз да нас завітала ў якасці госці ці ў якасці дырэктаркі Белсату? Сёння 31 снежня, таму давай не будзем пра працу. Таму, канешне, у якасці госці. Гэта выдатная магчымасць пабачыць найлепшых людзей краіны ў адным месцы. Дзякуй, тады трымай. І некалькі слоў пажаданняў для нашых гледачоў. Дарагія гледачы, у 2025 годзе я пажадаю вам хіба што удзячнасці. Не забывайце казаць гэта вельмі важнае слово. Дзякуй тым людзям, якія робяць дабро побач з вамі. З Новым годам! Вечарыны ва універмазе Беларусь. По кольцевой поедем аўтаспынам. Thank yous. Ты з ваўкалакаў, я з вампіраў. Так ненадзейны наш саюз. Qu'est-ce qu'on fait? Лесом шпацырам. Thank yous. Thank yous. Thank yous. Thank yous. Thank yous. Твой гумарок з першай сустрэчы, нібы сітком 16+. Усё ні аб чым не так дарэчы. Thank yous. Мы засынаем у апрананцы універмага Беларусь. Збітыя каленкі, сашчапленыя пальцы. Thank yous. Thank yous. Thank yous. Thank yous. Thank yous. Na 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 Дякую. Дякуємо thank yous, дякуємо юнацтву, дякуємо маладосці, дякуємо сталасці. Мы дзякуем за тое, што ўсе мы разам, дзякуем году, што прайшоў, і дзякуем году, што наступіў. І мы верым у тое, што ты год будзеш добры для нас. Раз, два, три, чатыры. Там былі мае сяброўкі і незнаёмыя хлопцы. Звычайная вечарына. Я сумавала, малявала на каленцы алоўкам. Раптам мне святло захіліла нечыя спіна, і не тое, каб у нейкай там надта ўжо актуальнай кашулі. Так, проста сіняй. О, тата, о, матуля, нешта здарылася са мною тою хвілінай. Без, так, без, там быў водар безу, і я губляю розум у першую вясну маю. Без, так, без, хто можа быць цвярозым, паэзію ці прозу. Кажы, я слухаю. Раз, два, три, чатыры. З таго раёну, звычайна, Але маршрутка прыйшла якраз. Я ў сваім пакоі, мне хочацца смяяцца, але не магу, суседка. Ранні час, і тады я выйшла з інтэрната проста на хвіліну пастаяць на вуліцы. О, матуля, о, тата, я хутка засну, а горад абудзіцца. Без, так, без, там быў водар безу. Я губляю розум у першую вясну маю. Без, так, без, хто можа быць цвярозым, паэзію ці прозу. Кажы, я слухаю. Без, так, без, без, так, без. У першую вясну маю. Без, так, без, хто можа быць цвярозым, паэзію ці прозу. Кажы, я слухаю. Дякую. Я птушек зберу перельотних. Хай болей не будзе самотных. Я птушек зберу перельотних. Хай болей не будзе самотных. Калі птушкі ўсяго свету на голас мой прыляцяць, мы будзем доўга маўчаць, але потым гучна крычаць. Калі птушкі ўсяго свету на голас мой прыляцяць, мы будзем доўга маўчаць, але потым гучна крычаць. Гэтай песнею гуклі удвоены твар, вырвалі з вырыю хмары, птушыны хмар. Гэтай песнею выкрыю утоены твар, вырвалі з вырыю хмары, птушыны хмар. Гэтай песнею выкрыю утоены твар, вырвалі з вырыю хмары, птушыны хмар. Гэтай песнею выкрыю утоены твар, вырвалі з вырыю хмары, птушыны хмар. Хмарай, мар, хмарай, мар, Птушкі ўсяго свету на голас мой прыляцяць. Мы будзем доўга маўчаць, але потым гучна крычаць аб усім, аб сябрах, о каханні і аб помсце за скрадзены час, чароўным летнім світанні, аб тым, што яднае ўсіх нас. Птушкі, наша мроя вечная, падымаюць нас крылы ў сне. А наяве так зможам? Не? Птушкі, наша мроя вечная, падымаюць нас крылы ў сне. А наяве так зможам? Не? Гэтай песняю выкрыю утоены твар, вырыю з вырыю хмараю птушыных хмар. Гэтай песняю выкрыю утоены твар, вырыю з вырыю хмараю птушыных хмар. Гэтай песняю выкрыю утоены твар, вырыю з вырыю хмараю птушыных хмар. Гэтай песняю выкрыю утоены твар, вырыю з вырыю хмарай птушыных хмар. Хмарай мар, хмарай мар, хмарай мар. Птушкі, наша мроя вечная, падымаюць нас крылы ў сне. А наяве так зможам? Не? Птушкі, наша мроя вечная, падымаюць нас крылы ў сне. А наяве так зможам? Не? Дзякую. Віншую ўсіх з Новым годам. Жадаю, каб хацелася утром прачынацца, каб заўсёды была закаханасць у жыццё. І мы жывём, пакуль мы марым, таму няхай у кожнага з вас будзе свая мара, таму што пакуль мы марым, мы жывем. З Новым годам. Дзякую. Пау-пау, шаноўныя, на сувязі Папа Бо Селекта. Я віншую вас з Новым годам і жадаю вам у Новым годзе аднаго, каб дабро перамагло. Паважаныя пасажыры, пасля аб'явы аб закрыцці дзвярэй пасадка ў вагоны не дапускаецца. Станция. Наступная станция Борисовский тракт. Усход, усход, усход. Парк Челюскинцев. Академия наук. Паважаныя пасажыры, пасля аб'явы аб закрыцці дзвярэй пасадка ў вагоны не дапускаецца. Плошча Якуба Яроўскага. Плошча Перамогі. Кастрычніцкая. Плошча Лета. Выхад чыгуначнага вакзала і плошча Незалежнасці. Выхад чыгуначнага вакзала і плошчы Незалежнасці. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, у мэтах гарантавання вашай бяспекі, знаходзячыся на пляцоўцы прыпыначнага пункта, не выпальвайце сухую расліннасць. Не выпальвайце сухую расліннасць. Минтранспорт поздравляет вас и желает вам и вашим близким счастья, любви, успехов и благополучия. Станция «Молодежная». Трымайцеся за поручень. Клуб «Шабаш». Грамадзяне, вас абслугоўвае Рэспубліканская псіхіятрычная бальніца. Перасцерагайце ад неасцярожных дзеянняў у салоне аўтобуса. Ад неасцярожных дзеянняў. Диспетчерская станция «Радужная фантазия». «Радужная фантазия». Магазин «Химреактивы». Паважаныя пасажыры, своечасова оплачивать можно набыць загадзя на диспетчерских пунктах. кого замуж пойду. Лелее вода по морю, лелее вода по морю. Старый раненькой шел, мои ключики знайшов. Лелее вода по морю. Пропадайте ключи, чим за старого йдучи. Лелее вода по морю, лелее вода по морю. Той по морю, по морю, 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 морю. Морю, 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 синему, морю, синему. Что по морю, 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 морю. Что по морю, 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 синенькому. Надежда, нашел, ключик, нашел. Нашел, нашел, нашел. Пропадайте ключи, чим за старого йдучи. Лелее вода чим за старого йдучи. Лелее вода. Черви, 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 черви. На вараным канечку, на вараным канечку, каляда, каляда. У пісаным вазачку, каляда, каляда. Куды едзеш, калёска, куды едзеш, калёска, каляда, каляда. К Віцечку на двор, к Віцечку на двор, каляда, каляда. Дары мяне, Віцечка, дары мяне, Віцечка, каляда, каляда. А як жа цябе дарыць, а як жа цябе дарыць, каляда, каляда. Пшанічачкі рашато, пшанічачкі рашато, каляда, каляда. За пшанічкай каўбаску, за пшанічкай каўбаску, каляда, каляда. За каўбаскай гарэлку, за каўбаскай гарэлку, каляда, каляда. Вітанні, дарагія сябры! З Новым годам! Святкуеце? Як жа выглядае ваша навагодняя ноч? Бо наша вось так. Сябры, працаваць для вас гэта гонар і асалода. І сёння праграма «Мова нанова» запрашае вас на навагодняе караоке. Падчас святочнай бяседы мы выканаем для вас традыцыйныя беларускія песні. Можа, не ўсе яны вядомыя, але гэта нагода нешта вывучыць, а нешта узгадаць. А вы, дарагія сябры, зможаце далучыцца да нас і падспяваць. Хацеў бы таксама заўважыць, што нашая бяседа гэта не тое, што па-расейску беседа, размова ці гутарка. Бо нашая бяседа гэта застолле, гэта гасціна, альбо яшчэ ёсць такі вельмі добры адпаведнік сябрына, бо час, праведзены з сябрамі, адзін з самых каштоўных. Таму і мы адзначаем сёння сябрамі і па-беларуску, каб цягам усяго года у нашых сем'ях панавала толькі беларуская мова. З Новым годам! Выганяй, маці, каваля з хаты, выганяй, маці, каваля з хаты, бо каваль маладой хоча начаваці, бо каваль маладой хоча начаваці. Выделывала, выговаривала, выделывала, выговаривала, проти милого стояла, разговаривала, проти милого стояла, разговаривала. Ой, доню моя, что комора шепча, ой, доню моя, что комора шепча, ой, мамка моя, кот сметану хлебча, ой, мамка моя, кот сметану хлебча. Выделывала, выговаривала, выделывала, выговаривала, проти милого стояла, разговаривала, против милого стояла, разговаривала. Ой, мамка моя, я гороха хочу, ой, мамка моя, я гороха хочу, чекай, доню моя, покуль намолочу, чекай, доню моя, покуль намолочу. Выделывала, выговаривала, выделывала, выговаривала, против милого стояла, разговаривала, против милого стояла, разговаривала. Я послала меня мать по белую глину, я послала меня мать по белую глину, я ж ей принесла малую дятину, я ж ей принесла малую дятину. Выделывала, выговаривала, выделывала, выговаривала, против милого стояла, разговаривала, против милого стояла, разговаривала. Это тебе, мамка, да за твою моку, это тебе, мамка, да за твою моку, колыхала мяне, колыши внуку, колыхала мяне, колыши внуку. Выделывала, выговаривала, выделывала, выговаривала, против милого стояла. Стояла, разговаривала, против милого стояла, разговаривала. Гэта табе, мамка, да за твою ласку, гэта табе, мамка, да за твою ласку. Калыхала мяне, калыше Тараску, калыхала мяне, калыше Тараску. Выделывала, выговаривала, выделывала, выговаривала, против милого стояла, разговаривала, против милого стояла, разговаривала. Новы год, паводле нашай беларускай традыцыі, гэта шчодры вечар, багатая куцця. Трэба, каб на стале ўсяго было поўна. Пост жа ўжо закончыўся, трэба ва ўсім сабе дагаджаць і весяліцца. Нельга стрымлівацца ні ў жартах, ні ў песнях, ні ў ежы і ні ў пітве. Пайду гасцям, прапаную качку. М? Госці даражэнькія, дык давайте я вам мо качку парэжу. Не, лепш песню рызанем. Да мы сами нарежемся. Рызанем і нарэжамся. Давай, Лиза, давай, давай. Ой, куме, куме, добра горелка, будемо пити до понеділка, будемо пити до понеділка. Складемся, куме, по рублі 40, будемо пити ще й вовторок, будемо пити ще й вовторок. Продаймо, кумі усі череду, будемо пити ще й у середу, будемо пити ще й у середу. Білі ми вчора, п'ємо і тепер, будемо пити ще й у четвер, будемо пити ще й у четвер. Продаймо кумі білу царицю, будемо пити ще й у п'ятницю, будемо пити ще й у п'ятницю. Не пойдем, кумі, ми на роботу, будемо пити ще й у суботу, будемо пити ще й у суботу. За рабочы тыдзень з суботы. Сябры, праграма «Мова нанова» гэта не толькі я, яе вядоўца, гэта не толькі аператары, рэдактары, гэта ўсе вы. Гэта ўсе людзі, якія глядзяць нашу праграму, размаўляюць па-беларуску. Альбо калі не размаўляюць, то прыязна ставяцца да беларушчыны. Таму сёння, нягледзячы на тое, што мы знаходзімся па розныя бакі экрана, нас падзяляюць межы, мы разам можам з'яднацца ў адной супольнай песні і адсвяткаваць Новы год годна і па-беларуску. Базар большой разбазарился, казак молодой споноровился. Базар большой разбазарился, казак молодой споноровился. Я по Полоцку моя покровский кермаш, покровский кермаш, дороженький ты наш. Базар большой разбазарился, казак молодой споноровился. Базар большой разбазарился, казак молодой споноровился. На базары я была, продавала нитки, а у моего миленького тоненькие лытки. Базар большой разбазарился, казак молодой споноровился. Базар большой разбазарился, казак молодой споноровился. На базаре я была, бачила комедию, баба быка целовала, называла Федею. Базар большой разбазарился, казак молодой споноровился. Базар большой разбазарился, Казак молодой споноровился. Як была я на базаре, бачила Мирона, у Мирона на носу каркала ворона. Базар большой разбазарился, казак молодой споноровился. Базар большой разбазарился, казак молодой споноровился. Пайшоў мілы на базар, купіў парасёнка, всю дарогу цалаваў, думаў, што дзяўчонка. Базар большой разбазарился, казак молодой споноровился. Базар большой разбазарился, казак молодой споноровился. Як была я на базаре, бачила Кирила, ён хацеў пацалаваць, я яго па рылу. Базар большой разбазарился, казак молодой споноровился. Базар большой разбазарился, казак молодой споноровился. Дык будьце ж здаровы, як рыжыкі баровы, майце торбу грошай, жывіце ў раскошы. Збожжа поўны клеці, павагу ў свеце і ўсяго даволі, а бяды ніколі. Стары год канчаем, новы пачынаем. Ой, да ішли хлопцы з ярмарки. Ой, да и зрубили яблонику. Ой, да, во, ха-ха. Ой, да и зрубили яблонику. Ой, да и зрубили яблонику. Ой, да посадили грушечку. Ой, да, во, ха-ха. Ой, да посадили грушечку. Ой, да посадили грушечку, ой, да на девочу душечку, ой, да, во, ха-ха, ой, да на девочу душечку, ой, да расти груша садова, ой, да гуляй, девка молода, ой, да, во, ха-ха, ой, да гуляй, девка молода. Ой, да гуляй, девка молода. Ой, да чи ты пойдешь за меня? Ой, да, во, ха-ха. Ой, да чи ты пойдешь за меня? Ой, да за тебе я не поеду. Ой, да я казаченьку люблю. Ой, да, во, ха-ха. Ой, да я казаченьку люблю. Виктор, увага, можна? Ай, давайте лепей песню. Моя влюбленная з вёскі Тонеш, я думаю, все ведаеце. Як пасеяў Андрей грэчку. Ну давайте спрабанем. Як пасеяў Андрей грэчку, раю, як посеял Андрей гречку, рыцу, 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 рай, на дубочку, на вершечку, оп, рай, рыцу, рай. Як посеял Андрей гречку, рыцу, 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 рай, на дубочку, на вершечку, оп, рай, рыцу, рай. А я гречку не полола. Раю, рай, а я гречку не полола, рыцу, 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 рай, под горою козу посла, оп, рай, рыцу, рай, а я гречку не полола, рыцу, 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 рай, под горою козу посла, оп, рай, рыцу, рай. Под горою козу посла. Раю, рай, под горою козу посла, рыцу, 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 рай, назбірала горшок масла, гоп, рай, рыцу, рай. Под горою козу пасла, рыцу, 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 рай, назбірала горшок масла, гоп, рай, рыцу, рай. Горшок масла, бочку сыру. Раю, рай. Горшок масла, бочку сыру, рыцу, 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 рай, вареников наварила, гоп, рай, рыцу, рай. Горшок масла, бочку сыра, рыцу, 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 рай, вареников наварила, гоп, рай, рыцу, рай. Вареников наварила. Раю, рай. Вареников наварила, рыцу, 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 рай, да всех хлопцов запросила, гоп, рай, рыцу, рай. Вареников наварила, рыцу, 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 рай, да всех хлопцов запросила, гоп, рай, рыцу, рай. Ешьте, хлопцы, да и мочайте. Раю, рай. Ешьте, хлопцы, да и мочайте, рыцу, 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 рай, на горелку пробачайте, гоп, рай, рыцу, рай. Ешьте, хлопцы, да и мочайте, рыцу, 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 рай, на горелку пробачайте, гоп, рай, рыцу, рай. Добрая песня. Як па лесе я гуляла, сваё шчасце выглядала. Чур, вер, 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 чур, верна, вер, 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 яшчэ чудо, перво чудо, чудо, родина моя. Яшчэ чудо, перво чудо, чудо, родина моя. А миленькага нема, я ўсё хаджу сама. Чур, вер, вер, чур, вер, чур, верна, вер, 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 яшчэ чудо, перво чудо, чудо, родина моя. Яшчэ чудо, перво чудо, чудо, родина моя. Не знайшла я малайца, а знайшла я грабенца. Чур, вер, вер, чур, вер, чур, верна, вер, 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 яшчэ чудо, перво чудо, чудо, родина моя. Яшчэ чудо, перво чудо, чудо, родина моя. Часто-часто быцалесь, а веселый ровно без. Чур, вер, вер, чур, вер, чур, верна, вер, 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 яшчэ чудо, перво чудо, чудо, родина моя. Яшчэ чудо, перво чудо, чудо, родина моя. Грабянец мой, что ты, не веди меня в болото. Чур, вер, вер, чур, вер, чур, верна, вер, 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 яшчэ чудо, перво чудо, чудо, родина моя. Яшчэ чудо, перво чудо, чудо, родина моя. Проведи ты грабянец, да с миленьким подвянет. Чур, вер, вер, чур, вер, чур, верна, вер, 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 яшчэ чудо, перво чудо, чудо, родина моя. Яшчэ чудо, перво чудо, чудо, родина моя. Так павялося між людзей, год пачынаецца з надзей, што новы ён не будзе горшы, што на патрэбу будуць грошы, што нас здароўе не пакіне, а ўсё ліхое недзе згіне. Давайте паспяваем, сябры. Давайте, карацей, эту нашу хатовическую капусту. Ой, капуста, да и рассада, шарнявая девчинонька мне досада. Шарнявая девчинонька мне досада. Я ей не пею бы, да и не ел бы. За шарнявые девчины полетел бы. Да шарнявые девчины полетел бы. Полетел бы, да и я мушу. Распалила шарнявая сердце я душу. Распалила шарнявая сердце я душу. Распалила, да и пылает. Сама вышла на крылечко, да и пытает. Сама вышла на крылечко, да и питає, ці ти п'яний, ці напився, что ж ты в мяне некрасивую влюбился? Что ж ты в мяне некрасивую влюбился? Я и не пьяный, не напился, а я в твои разговорики влюбился. А я в твои разговорики влюбился. Давайте, будьмо! Каб зоркі падалі ў руку, каб вам ва ўсім спрыяла неба і каб хапала ў кашальку на ўсе штодзённыя патрэбы. У святочны гэты час я віншую шчыра вас са святам, з Новым годам! Ой, у полі азярэчка, там плавала ветярэчка, сосновые клёпкі, дубова денца, не цурайся, маё сэрца. Сосновые клёпкі, дубова денца, не цурайся, маё сэрца. Яно плавала, плавала, 3 дні плавала з вадою. Выйдзе, дзяўчына, выйдзе, рыбчына, пагаворым мы з табою. Выйдзе, дзяўчына, выйдзе, рыбчына, пагаворым мы з табою. Я бы рада к табе выйсці, да й з табою гаварыць. Ляжыць нялюбы на правай руцэ, я й баюся разбудзіць. Ляжыць нялюбы на правай руцэ, я й баюся разбудзіць. А ты, козак маладзенькі, цябе конік вараненькі. Сядлай каня, з'язджай з двара, ты не моя, я не твая. Сядлай каня, з'язджай з двара, ты не моя, я не твая. Вось такая сумная песня. Шаноўныя сябры, усе зычэнні, агучаныя ў гэтую чароўную ноч, абавязкова здзейсняцца. Сёння ж таму і хацеў пажадаць для ўсіх нашых гледачоў багатых, радасных, шчасных гадоў у добрым здароўі і дастатку. Каб разам новага гадочка прыждаці і разам спаткаці. Для вас, шаноўныя гледачы, многая, многая лета. Даражэнькія, каханенькія, родненькія, дзякуй, што завіталі. Запрашайце яшчэ, прыедзем раз. Такая песня тост. Ой, у садзе вішневому, Ой, у садзе вішневому, там пташкі пяюць. Ой, там наши родители, ой, там наши приятели, мёд гарэлку п'юць, мёд гарэлку п'юць. Гаспадыня наливае, а ўсе госці выпіваюць за многае лет, за многае лет. Многае лета мы посеем жито, мы поставим копы, да и ударим гопы, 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 гоп. Эй, а чарочка хлоп, эй! Шчасця на каляды! Каб наступны год забраліся! Спынісь хутчэй, спынісь, бо будзе вельмі, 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 вельмі позна. Паглядзі наверх, там металічныя птушкі, металічныя птушкі палююць на цябе. Ты маеш сэрца, я веру, ты маеш сэрца, ад усяго гэтага ты маеш сэрца, ты маеш сэрца, я веру, ты маеш сэрца, ад усяго гэтага ты маеш сэрца. Глядзі наверх, сёння было так цёпла, плакалі птушкі і заклікалі цябе, каб ты не нішчыў свет, якім жывуць нашы маці, дзе жывуць нашы дзеці, дзе нараджаюцца песні. Ты маеш сэрца, я чую, ты маеш сэрца, ад усяго гэтага ты маеш сэрца, ты маеш сэрца, я чую, ты маеш сэрца, ад усяго гэтага ты маеш сэрца. Паслухай сябе, ты проста хочаш дадому, проста хочаш дадому, проста хочаш, хочаш, хочаш дадому, проста хочаш дадому, проста хочаш дадому, проста хочаш, хочаш, хочаш дадому. Ад цябе ўсё залежыць, праўда. Ад цябе ўсё залежыць, ад усяго гэтага. Ад цябе ўсё залежыць, праўда. Ад цябе ўсё залежыць, ад усяго гэтага. Ты маеш сэрца, я веру. Калі свеціць сонца рана ранкам праз фіранкі, я люблю пах свежае кавы, я люблю смак смажанай бульбы, мне падабаецца дым цыгарэтаў, мне падабаецца водар парфумы, я люблю халодныя блузы, я люблю свае джинсы старыя, я жыву у гэтай краіне, моя краіна под белым снегам, моя краіна под белым сцягам з чырвонай стужкай. Я з цягам часу стануся птушкай, раскрыю крылы, зраблю тры крокі і падымуся понад зямлёю, туды, дзе вецер і дзе аблокі, над краінай под белым снегам, над краінай под белым сцягам з чырвонай стужкай, моя свабода, моя свабода, з ветрам нязгода і асалода супрацьстаяння, моя свабода, човен падводны паміж Сцылаю ды Харыбдай, моя свабода, дом папяровы паміж Гамораю ды Садомам, а там за домам край невядомы, под белым снегам, под белым сцягам, з цягам часу складанымі сталі законы гульні. А неяк раней всё проста было, і мы былі. Мы проста ішлі, мы проста стаялі, мы проста жылі і паміралі у сваіх дамах папяровых, у сваіх падводных чоўнах, паміж Сцылаю ды Харыбдай, паміж Гамораю ды Садомам, у краіне под белым снегам, у краіне под белым сцягам, у краіне под белым снегам, у краіне под белым сцягам з чырвонай стужкай, моя свабода. За собой не спит, все границы снова на сосок. И он за мной следит, а я ходить хотел бы без трусов. Мой фикус поливай, мой прикус вспоминай. При першай же магчымасці ты долары купляй. Еду я на ровары, а в кармане доллары. Между протоколами аккуратненько лежат. Пусть меня целуют в зад, но блестят слезой глаза. Я на гэтым ровары. Все хочу вернуть назад, все хочу вернуть назад, все хочу вернуть назад, все хочу вернуть назад. Быццам автоген адчыняе дзверы все Шенген. Милая моя, я хочу каких-то перемен, но ты с другим, увы, с налетом синевы. От пальцев до конечностей самой головы. А ў кармане долары между протоколами аккуратненько ляжат. Пусть мяне целуют в зад, но блестят слезой глаза. Я на гэтым ровары всё хочу вернуть назад, всё хочу вернуть назад, всё хочу вернуть назад, всё хочу вернуть назад, всё хочу вернуть назад. Пусть мяне целуют в зад, но блестят слезой глаза. Я на гэтым ровары всё хочу вернуть назад, всё хочу вернуть назад, всё хочу вернуть назад, всё хочу вернуть назад, всё хочу вернуть назад. Ратуйце, дарагія, і больш няма ні часу. Крыніцы ўжо сухія, памерлі ўсе запасы. Патрэскалася вера, счарпалася надзея, усё высохла каханне, дарэмныя чаканні. Не веру, не веру, не веру табе, малюй сабе зоркі на бруднай вадзе, пішы свой алмазным пером на слупе. Краіна зноў у бядзе. Панурыя, сляпыя, надзея ўся на Бога, на стомленыя твары вяртаецца трывога, што я яшчэ павінен і чым абавязаны, калі ж залева пойдзе, калі ж загоіць раны. Патрэскалася вера, шарпалася надзея, усё высохла каханне, дарэмныя чаканні. Не веру, не веру, не веру табе, малюй сабе зоркі на бруднай вадзе, пішы хоць алмазным пером на слупе. Краіна зноў у бядзе. Не веру, не веру, не веру табе, малюй сабе зоркі на бруднай вадзе, пішы хоць алмазным пером на слупе. Не веру, не веру, не веру табе, малюй сабе зоркі на бруднай вадзе, пішы хоць алмазным пером на слупе. Краіна зноў у бядзе, краіна зноў у бядзе, краіна зноў у бядзе, краіна. свет взошел над землей. Щедрый вечер, добрый вечер, зори пора вставать. Спи, любимый. Загубившись там, де вже тебе не знайти. Світ на долі після розпадеться сам, якщо немає мети. Попіл моїх марень, як хмари твої в небесах. Не помирай, і наостанок похмурий рай, сонний світанок, краплі роси у просвітах і ранок тануть. Запахи та звуки, наче в перший раз у вересневій воді. Ті, кому не легше, теж забудуть нас, якщо не тебе, то тоді. Попіл моїх марень, як хмари твої в небесах. Не помирай, і наостанок похмурий рай, сонний світанок, краплі роси у просвітах і ранок, звільно униз, голос ледь чутно, танучий пульс, у погляді мутно, мрії твої, чиєсь майбутнє, так завжди. І наостанок похмурий рай, сонний світанок, краплі роси, у просвітах і ранок. Звільно униз, голос ледь чутно, танучий пульс, у погляді мутно, мрії твої, чиєсь майбутнє, так завжди. Ты прачынаешся ранкам, а неба няма. Ты выходзіш з дому, а дарогі няма. Ты ўдыхаеш на поўныя грудзі, а паветра няма. Ёсць турма. Ёсць турма. Турма. Ёсць турма. Ты натыкаешся на сцяну, а яна на цябе. Калі попел пакрые ўсё. Што застанецца, калі ветер развее ўсё? Што застанецца, калі скончыцца ўсё? Толькі любоў. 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 Через вогонь, через лютого полум'я вир, через землю, через їдній надій живих, через перерваний злет і неспокій та біль, до перемоги і хай не спиняється бій. Воля це невпинна, вулканічна лава, слава Україні! Героям слава! Воля це невпинна, вулканічна лава, слава Україні! Героям слава! Обрій кривавий, земля стугоніть і димить. Разом пліч-о-пліч поборемо ворога ми. Завтрашній день оживатиме тут і тепер. Завтра, котре окриляє мене і тебе. Воля це невпинна, вулканічна лава, слава Україні! Героям слава! Воля це невпинна, вулканічна лава, слава Україні! Героям слава! Через вогонь, через лютого полум'я вир, через землю, через їній надій півживих. Видно уже наша мріяний завтрашній день. Видно безсмертну країну відважних людей. Гідність неопинна, пламенність лава, слава Україні! Героям слава! Гідність неопинна, пламенність лава, слава Україні! Героям слава! Холодний ветер обвіває мої сни. Навошта Богу бачить гору на землі? У гэтым горадзе згубіліся і знайшлі, знайшлі. Мы присвячали молодости все песни. Мы чули правду сярод шэрых праспектаў и обещали заставаться навечно, вечно. Где мое солнце будет светить в шэрае небо, шептом кричим. Сёння ізноўку буду молить, толькі прашу свяці. Где мое солнце палить костры, черными крылами вздымают пыл. Сёння ізноўку буду молить, толькі прашу свяці. Где мой родный кут, где мои облаки, песни? Шэрае неба, шэптам крычым. Сёння ізноўку буду маліць, толькі прашу, свяці. Где мое солнце палить костры, черными крылами вздымают пыл. Сегодня изноўку буду молить, только прошу, святи, святи, святи. Сегодня изноўку буду молить, только прошу, святи. Хай згине грех, хай згине зло, з небес у світ прийшло світло, сповни земля, Боже заграв, хвалу святла, і ти мира, радуйся світ, Христос іде, земля вітай, цара людей. Подвезли привезли воля, запусти Богу, аллилуйя, слава Христу, воля небес, радости мир, сына принес. Дочь небес, глаз руча, станьте лучей, Бог радость, оставил нас, Бог небес, земли не сына принес. Богу хвала, радуйся, людям спокой, да не земля. Хай згине грех, хай згине зло, з небес у світ прийшло світло, сповни земля, Боже загад, хвалу співай, і ти мира, радуйся світ, Христос іде, земля вітай, цара людей. Подвезли привезли воля, запусти Богу, аллилуйя, слава Христу, воля небес, радости мир, сына принес. Прийшла пора Христа шукать, Йон хоче всім зорі віддать. Прийшла пора.